Вітай, сябры. Ну, вядома, гэта спявае наша Анечка Шаркунова з Дмітром Васюхевічам. Яны разам зрабілі кавер на вельмі цудоўную песню. І я сёння весь дзень насправді яе слухаю, яна мне запала ў душу, і я вырашыла, што я з вами падзялюсь абавязкова ёй. Трошкі падгальмоўвае ў мяне сёння інтэрнэт, але я спадзяюся, што ўсё будзе добра. І мы правядзем стрым як трэба. Потому что я сегодня бачила, были некоторые проблемки не только у меня, але и у інших блогеров. Тому, ну, на мой погляд, просто сидять люди у сетцы и трошки яе перагружають. Так, Аня Шаркунова. Аня, я потім напишу вам яе імя і фамілію. Вельмі вядомая такая спевачка беларуская. Вельмі прыгожы голас у яе. І упрыканцы я абавязкова вам уключу іншы кавер, ён вам вельмі вядомы, але я ўпэўнена, што ў яе выкананні вы яго не чулі. Шаркунова, все правильно, так, Джекс. Потым дадам у каментары. Так, сёння мы глядзім пра шляхту. Як учора абяцала, трошкі вам распавяду, што было ў Беларусі ў часы, калі існавалі нашыя шляхцічы, хто мы ёсць, чыі мы нашчадкі, трошки пагуляем па рулетцы. За коронавірус сёння я увогуле не буду размаўляць, таму што, ну, мне здаецца, тут дадаваць няма чаго. Усе бачым, што дынаміка вельмі дрэнная. Я сёння, ну, просто атрымвала феерычныя перлы ад нашага ўсяго, і нават каментаваць гэтую хлусню не буду, таму што мне самой непрыемна, таму што мне самой вось за такі выгляд майго кіраўніка дзяржавы вельмі сорамна. Таму, сябры, прабачце, зачытваць не буду і расказваць, распавядаць, што ён там казаў, таксама не буду. Усё ў сетках ёсць. Можаце зрабіць вынікі, калі будзе цікава, але, ну, на сябе гэты сорам браць я б не хацела. Таму прабачце, сёння коронавірусу не будзе. Амаль 3000 захварэўшых. Это ўсё, што я сёння магу паведаміць вам. Нават не глядзела статыстыку, таму што яна жахлівая. І мне ад ёй вельмі дрэнна. Ты шляхціч, і я шляхціч, і я выклікаю цябе на шаблі. Є такі украінскі фільм «Гетьманські кленоїди». Так, Джек Сталер, вітанечка, шчыра, я бачу вас. Зараз я з вами трошки пабуду, таму што я бачыла, што вы пішаце мне. У мяне есть вельмі цікавы, ну, гэта не падручнік, яго составілі ў 18 годзе. Я для сябе, калі шукала нейкае такое, ведаеце, не пасобе, а, ну, мабыць, нейкую кніжку цікавую, каб яна не была энцыклапедычнага складу, таму што энцыклапедыі яны, ну, звычайна там вельмі багата вады наліта, то бок якога колеру былі вочы. Ну, мне гэта, калі будзе цікава, я сама пашукаю. Я шукала такі агульны артыкул, якой кранецца беларускай гісторыі, і ў мяне ён ёсць, і, ну, калі будзе час, я, мабыць, некаторыя рэчы з яго вазьму, пакажу вам, пазнаёмлю з ім, то бок, дзе я шукаю, мне сёння было пытанне, ці ёсць я нейкім, я не памятаю, як Іван мне спытаў, украінскай мовай. Ось, не, я не выкладаю гісторыю, я яе ведаю на ўзроўні звычайнага чалавека, якой цікавіцца гісторыяй, таму што, ну, мяне побач са мной мае сімволікі, ну, напэўна, было б сорамна не ведаць іх, ну, хаця б маленькую, але гісторыю. Таму вось такім чынам я яе проста шукаю ў сетках звычайна, але у беларускай гісторыі ёсць велічэзная праблема ў гэтым сэнсе. Па-першае, гісторыя Беларусі, яна у часы ўжо Кацярыны, калі яна пачала нас аддзяляць з Літвой, то бок падзяляць пашлі беларускія землі. На той момант гэта Рэч Паспалітая. Ведаеце, што было 3 падзелы Рэчы Паспалітай. І гісторыю нашу знішчвалі як маглі, як і украінскую, то бок палілі ўсё, перапісвалі, брахалі, і нам трэба звяртацца да іншых краніц, шукаць за мяжой тыя гістарычныя падзеі, якія сведчаць о нас як о нацыі, што адбывалася ў часы ВКЛ, што адбывалася ў часы Рэчы Паспалітай. То бок, калі яшчэ Савок ён больш-менш апісаны, то, на жаль, вельмі шмат дакументаў, вельмі шмат паперу, якую высведчыў. Нават сёння я, калі шукала інфармацыю па шляхце, я бачыла, што
Гісторики так само жаляться, що знищені навіть судові справи, то бок у шляхти була особна судова справа, не особна, але узровень судових справ до шляхти він був вищий за звичайного християнина, це немножко не то, християна. Ось, і у гэтым сэнсе беларуская гісторыя яна вельмі моцна пастраждала ад гэтага, знішчвалася ўсё, што можна было знішчыць. У часы і Вялікай Адчыннай вайны, то бок, зразумела, палала Беларусь, яна была пад акупацыяй і дакументаў пакінулі вельмі мала, таму мы па шматочках, па маленькіх нейкіх з-за мяжы гуках збіраем пра сябе інфармацыю, якую вось мы можам сваім ужо дзецям і унукам пакінуць, каб яны ведалі, хто яны, адкуль яны і што ўвогуле адбывалася. І што вельмі цікавая такая насамрэч зараз адбываецца гісторыя. Расіянцы, яны астатні час вельмі багата размаўлялі з украінцамі. І украінцы іх трошкі да гісторыі, яны паведамілі украінскую гісторыю. Украінская гісторыя, яна багатая, яна прыгожая, яна рознакаляровая ў гэтым сэнсе, то бок ёсць, пакуль не знішчаных, я спадзяюся, што яны застануцца крыніцы, і украінцы свядомі за беларусаў, што датычыцца гісторыі прыватнай. І ў гэтым сэнсе расіянцы трохі паднатаскаліся, а ў беларускай гісторыі яны ж увогуле нуль. Ім скажы, што такое ВКЛ, і ўсё, у іх вочы будуць проста квадратныя, таму што яны не ведаюць, што гэта такое. На той момант, калі існавала ВКЛ, Мацковіі не было увогуле. Яна стварылася пазней у Залатой Ардзе, то бок гэта быў адзін з улусаў, і нашыя крыніцы, якія нам пакінулі, яны аб гэтым сведчаць, вельмі нескладана знайсці гэтую інфармацыю, то бок гэта ўсё ёсць. І дзякуй Літве, што яна зараз вось гэтую гістарычную памяць адроджвае, і яны вельмі яе абараняюць. Таму я спадзяюся, што у хуткім часе, калі адчыняцца архівы, калі грыфы сакрэтна альбо не сакрэтна будуць увогуле зняты, і мы маштаб бедствия пабачым насправдзе, якой ён ёсць у нас і у Украіны. Я, Русін, Русь України, вітаю. Віталій Дніпро, вітаю, щиро рада бачити. Артур Мельник, доброго вечора. Не бачила вас, а мабуть і бачила, просто запам'ятала, і дівчинками не можна. Олексій Купцов бачу, щиро дякую, що завітали. Олеже бачу, друже, рада бачити тебе дуже. Іван Кулєш, бачу. Я, Русін, треба частіше зазолити в групу, пірсний адрес, блог, там цікаво, так, вельмі. Кекус па кекус, як справи? Сьогодні будемо розповідати про шляхту, але я б ще кранулася питання ВКЛ, тому що і ВКЛ, і Полацкага княства, тому що ми про їх ведаємо, все це існує у наших і підручниках. Дякую Богу, що яно ёсць усё, каже атеїстка. Я беларус. Шановны Владимир, вітаю. Я б з задаваленнем з тобой, мабуть, і абмеркавала гэтую ўсю гісторыю нашу прыватную, тому що ти вельмі свядомы ў гэтым сэнсе, і мне, здаецца, было б цікава паразмаўляць з боку такого дилетанту, як я. А де Орша? Я не знаю, де Орша. Орша дзесьці там у нас каля нашага паўночнага соседу. Паўночны, як ён, паўночны нейкі там сосед. Увогуле не цікавлюся імя. Смоленск, земля беларуская історична. Олексій, я більш скажу, на початку існування Білоруської Народної Республіки Смоленск був столицею. Тому некаторы час вельмі караценечкі, але так, гэта Смоленск і Бранская воласці, якія зараз існуюць на тэрыторыі расійскай гэтай недафедэрацыі, так, гэта яно ўсё было нашае. Беларусь, БНР, ВКЛ і Русь. Так. А над гарно тиха стріха жувала Геверову сталь. Я ж на прохання, маму йшов з чистими руками, а в серці моєму лунко співав Нахтигаль. Артур Процен, вітаю. Мілочка, сонечко, вітаю, щиро дякую, що завітала до нас. Так, що я сьогодні знайшла? Чого я сьогодні вирішила кранутися теми шляхти, тому що вчора було
Ну, гэта была не спрэчка, хутчэй мяне хацелі выправіць, але ж усё ж такі я таксама трошкі аднім окам падглядала ў гісторыю, і я ведаю, што шляхта для сучаснай Беларусі яна амаль, ну, адзнак такіх, мабыць, вядомых, як у тыя часы не мае, але ўсе мы нашчадкі шляхцічаў, амаль усе, таму што шляхта займала вельмі вялікую колькасць у Вялікім княстве літоўскім, у Рэчы Паспалітай. То бок гэта было адно, ну, называюць гэта саслоўе, але шляхта гэта і ёсць саслоўе. То бок калі на расійскі манер перарабляць, гэта будзе саслоўе, але шляхта гэта шляхта. Калі перакладаць з нямецкага шляхець, если я не памыляюся правильно. Мне дзіцёнак танцуе. Прабачце, гэта ваяка, дзейсна, то бок шляхцічы, яны былі не выключна гаспадарамі на сваёй зямлі, яны ваявалі, яны абаранялі зямлю. Зараз мы трошки пазнаёмімся з гэтым. Некаторыя артыкулы я знайшла, і мне самой вельмі цікава было зноў пабачыць гістарычна вось гэтыя падзеі, павярнуцца да іх. І, ну, вы ведаеце, што для нашай агульнай справы гэта вельмі нам патрэбна, таму што нас абараняе гісторыя, мова і вера наша. Мая прыватная вера ў усяленную, як я кажу заўсёды, то бок мяне з гэтага шляху не звесці. Яна мяне парадзіла, яна мяне прыбярэ. Украіна, УПА і УНР, Русь, Украіна, казацкая Украіна, зямля казакі, ВКР і Русь. Але на ўжо позні час, калі зараз абмяркоўваць, прыйдзецца да ранку сядзець на лесвіцы. Шыкоўна, вітаю. Дарэчы, калі не складана, я не бачу пакуль Юракарп, напэўна, гэта Юра Карпенко, не ведаю хто, Артур, я, на жаль, не бачу. Зараз, калі зайдзе, мабыць, Белукар, дайце пасыланне, калі ласка, на сцюжку Беларусь. Шыкоўна, ты можаш напісаць праз, мабыць, прабел Сцюжка Беларусь, вельмі цікавы сайт, тэлеграм-канал, не сайт, тэлеграм-канал. Ён таксама распавядае пра гістарычныя падзеі Беларусі, там ёсць мапа беларуса, і таму вельмі цікава таксама азнаёміцца. Мы там падглядаем аднім вокам перыядычна у Сцюжку Беларусь, таму сябры, калі будзе цікава, таксама можаце азнаёміцца. Шляхетны. Так. Да чаго у нас вчора была, ну, не спрэчка, мне зрабілі такое заўважанне, і я хацела сьогодні праясніць ситуацію і трошки покопатися у гісторії. Я ще недавно взяв, що до мене один з пращурів був польський шляхтич, який брав участь в поході Лжедмитрія на Московію. Московський є ворог і окупант для Русь, України і Білорусі. Абсолютно так. Тут я, мабуть, зараз помилюся, але я вельми часто, так, ну, частенько чую, що некалі Україна була частиною ВКЛ. На мой погляд, прыватны, колькі я вывучаю гісторыю, гэта не зовсім карэктнае такое выслоўліванне. Чаму? Таму што гэта былі аб'яднаныя землі. Але ў кожнай, то бок гэта не было там паглынання адной дзяржавы другую. Рэч Паспалітая свайго часу аб'ядналася з польскім каралеўствам для таго, каб супрацьстаяць маскоўскай навалі гэтай. То бок ніхто нікога не паглынаў, гэта былі аб'яднаныя каралеўствы, і ВКЛ, у складзе ВКЛ прыядналіся да каралеўства польскага, і тут не зовсім карэктна казаць, што гэта была адзіная дзяржава. У складзе зямель была і часціна Русі, і сучаснай Беларусі, і Літвы, і Польшчы. То бок, гледзячы на мапы, трэба глядзець агульна, якія тэрыторыі на той час і калі яны былі ў складзе адзінай дзяржавы. То бок, тут таксама трэба капацца і капацца і капацца. Украіна была ў складзе аўтаномнай рэспублікі, Украіна потым выйшла з ВКЛ. Так, кекс-пакека, згодна. То бок, гэта не зовсім карэктна, што там Беларусь да сябе прыяднала Украіну. Такога не было. Яны аб'ядналіся супраць спачатку Залатой Арды, а ўжо потым і Тэўтонскі ордэн быў, і ўжо потым Маскоўскае гэтае царства, яно таксама нам спрабавала сапсаваць жыццё, як
яно і зараз любіць гэта рабіць. Вітаю, мої красунчики, з ким не привітався, вітаю хазяйка стріма, пані Хелен. Дякую, Іван. Так, давайте трошки зачитаю. Я не вивчала артикули, тому що немає сенсу, на мій погляд, тому що вони будуть кожен раз подаватися з новим поглядом, тому що будуть, мабуть, знаходити нові криниці, нешто додавати. Тому я пропоную просто, я саме цікаве для вас знайшла, пропоную просто зачитатися, каб агульно мати увогуле погляд, що таке ВКЛ і якої адносини увогуле мають шляхтичі до князства Литовського, до Речі Посполитої. І що тоді було? Так, перший артикул у мяне гэта тэксты серыі «Пакуль ляціць страла». Ён невялічкі, таму мне здаецца, ён такой вельмі караценечкі, але вельмі сжатая форма. Мне спадабалася, як яны напісалі. Параўнальна з іншымі еўрапейскімі краінамі шляхецкі стан у дзяржаве нашых продкаў у Вялікім княстве Літоўскім складаў вельмі значную частку насельніцтва. Адна з галоўных прычынаў – частыя войны і неабходнасць мець вялікую колькасць войскава-служылых людзей. Насправді, калі браць гістарычную вось такую агульную асвету, я бачыла у вялікай колькасці крыніц, што шляхта насправді до 15% гэта была шляхта на тэрыторыі ВКЛ. У той жа час на суседніх, гэта сучасная Расія, Аўстрыя, Прусія, там вось такое саслоўе, умоўна разумныя людзі, не умоўна, прабачце, разумныя людзі, іх было 1, 2, 3%. Што кранецца агульна Расіі, чаму там так мала было? Таму што вы ведаеце, што з адукацыяй у іх было складана заўсёды. Таму з розумам там праблемы і па сей дзень, таму лікуем. Яны тупыя былі ўжо ў тыя часы. У залежнасці ад маёмасці і палітычнай вагі шляхта падзялялася на арыстакратыю, сярэдніх і дробных землеўласнікаў, якія валодалі ў лепшым разе некалькімі дзесяткамі сялянскіх дамоў. На апошняй прыступцы стаяла дробная шляхта, што мела зямельныя надзелы без подданых. Гэта пра аднаго з такіх гаспадароў Уладзімір Караткевіч напісаў. У той дзень ён высакародна араў сваё поле. Выводзіць на палеткі гной такі шляхціч, не менш высакародна уткнуўшы ў яго шаблю. Тут Караткевіч падкрэсліў, што шляхта, у параўнанні з тым, што яна была і гаспадаром сваёй зямлі, яна таксама павінна была ўзяць зброю. І ў некаторых, здаецца, у Усяслава, калі ён пра пагоню рабіў ролік, ён узгадваў гэты момант, што любы мужчына, якой мог трымаць зброю ў руках, павінен быў яе браць і абараняць сваю дзяржаву, сваю зямлю, сваю краіну. Дарэчы, пагоня, так, таму што мы гналі пастаянна сваіх земель і Арду, і ўсіх іншых, і потым Масковію, то бок пагоня для нас не проста сімвал, ён поўнасцю характарызуе падзеі таго часу, то бок мы гналі з зямель пастаянна кагосьці, каб нас не чапалі. Шляхта ў гэтым прымала удзел. Шматлікасць і велізарная роля шляхты ў дзяржаўным жыцці далі гісторыкам падставы называць яе палітычным народам. Гэты народ вызначаў шлях краіны цягам некалькіх стагоддзяў. Вядома, шляхецкую дэмакратію не трэба ідэалізаваць. Яна мела і адваротны бок, анархію. Карыстаючыся правам ліберам вето, то бок вольнае забранне, у адпаведнасці з якім соймавыя пастановы прымались толькі ў выпадку аднадушнага галасавання, які-небудзь шляхціч-дэпутат гарлаў вета, і рашэнне не праходзіла. Разгляд пытанняў нярэдка заканчваўся шабельным звонам. Каб дасягнуць патрэбнага аднагалосся, збітых апазіцыянераў выкідалі ў дзверы, але вета гучала з вокнаў, і адзін з полацкіх шляхцічаў прымудрыўся вярнуцца ў залю паседжання ваяводскага сойму праз камінны дымаход. То бок права вета існавала, мы зараз распавядаем пра часы ВКЛ. Нагадаю, ВКЛ пачала існаваць, прыкладна той бок такой
точнай даты не існуе, але гэта 1395 год, калі не памыляюся, 1300, то гэта ўжо, ну, дакладна мы ведаем, што ВКЛ ўжо ў тыя часы мела месца быць, і шляхта, зараз я вам звяртаюся да падзей 17 стагоддзя. То бок права вета існавала ў Беларусі, на тэрыторыі сучаснай Беларусі ўжо ў 17 стагоддзе. То бок гэта, ну, вядома, што у Рэчы Паспалітай былі статуты, мы распрацоўвалі, у нас было магдыбургскае права, якое, ну, яно перастала існаваць, калі падзялілі, і нашых хлопцаў пачалі забіраць у рэкруты. Гэта, ну, такая асобая гісторыя, туды трэба ісці агульна, таму што тое, што адбывалася пры падзелах Рэчы Паспалітай, ну, гэта жахлівая гісторыя, таму што людзі страцілі і права, і маёмасць, і увогуле яны страцілі свае тытулы, ну, то бок амаль усё. То бок малі ўсё, а расіянцы, як заўсёды, проста знішчылі амаль пад ноль. Некаторыя аўтары і не толькі народныя ўяўленні, пра якое зараз гаворым, называюць шляхту былога вялікага княства літоўска-польскай. Гэта заўсёды спрыяла ў сваіх мэтах каланіяльнай расійскай адміністрацыі, а потым ёйныя ідэалагічныя спадкаемцы, што дажылі да сёння. Напраўду, наша шляхта, хоць і карысталася ў 19 стагоддзі польскай мовай, была мясцовага паходжання. Яна ніколі не захоплівала гэтай зямлі, а наадварот бараніла яе ад ворагаў, паўставала супраць акупантаў, добра ведала беларускую мову і традыцыйную народную культуру. Літва і Беларусь не была тут выняткам. Адыход панавальнага стану ад сваіх каранёў адбываўся і ў іншых краінах. Вярхі нарвежскага грамадзянства засвоілі дацкую культуру, чэшскага, нямецкага, а расійскага французскую. Але калі не спелі новыя гістарычныя умовы, пачалося вяртанне эліты да нацыянальных каштоўнасцяў. Нягледзячы на намаганні палінізатараў і русифікатараў наш край ўсё ж не стаў ні польскім, ні расійскім. Паводле дадзеных перапісу насельніцтва, праведзенага ў расійскай імперыі, у 1897 годзе 65 тысяч або 45% дваран у беларускіх губерніях называлі роднай мовай беларускую. А з якога стану, скажыце, паходзілі Константин Каліновскі, да астатнія кіраўнікі паўстання 1863 года. А нашыя першыя класікі і стваральнікі новай беларускай літаратуры Вінцэнт Дуніна-Марцінкевіч і Францішак Багушевіч, а бацькі нацыянальнага адраджэння Беларускай Народнай Рэспублікі браты Луцкевічы. То бок тут аўтар нам дае такую інфармацыю, што шляхта насправді выкарыстоўвала польскую мову у Рэчы Паспалітай, калі я не памыляюсь, выправце мяне, калі ласка. Тут я ведаю, сядзяць мае сябры, яны мяне трошкі выправіць, калі, мабыць, нешта не дачытала альбо нешта не даглядзела. Але ў той жа час мы ведаем, што Францішак Скарына, ён друкаваў Біблію, ён друкаваў катэхізіс, то бок мы ведаем, што яны друкаваліся в Беларусі сучаснай, гэта наш першы друкар беларускі, вельмі вядомы, і я вельмі добра памятаю, моя мама была абурана, яна глядзела нейкую па тэлебачанню, гэта часы яшчэ 90-е, напэўна, хто бачыў з беларусаў, напэўна, памятае 90-е годы, па телеку ідзе нейкая хлусня, і у міліцыянта спыталі, чаму вы разганяеце людзей, навошта вы іх б'еце? Кажуць, таму што яны таскаюць на палкі нейкага пісьменніка Скарыну. То бок, ну, партрэт Скарыны таскаюць, прабачце. Партрэт Скарыны таскаюць. Вось у нас ёсць партрэт Скарыны. Альбо фота, нешта такую хлусню нейкую сказаў, я ўжо не памятаю, даўно было. Але, ну, пасмяяліся, і мне вельмі было так, ўжо ў той час незразумела, а што, прабачце, адбываецца увогуле. Я тут вам знайшла цікавую рэч. Ой, зараз я вам пакажу. Гэта вопратка. Гэта адзенне заможняй шляхты.
вельмі прыгожая, яна мне падабаецца. І з боку, ну, калі беларускую вопратку ўвогуле браць, ну, тут у асноўным беларуская вопратка дамінавалі белыя, чырвоныя каляры. Вы ведаеце беларускія паясы, яны таксама бела-чырвоныя, вельмі прыгожыя. То бок, ну, павяртаемся да тых часоў. Мне вельмі прыемна зараз гэта ўсё бачыць, таму што, ну, дзе ты ведаеш і дзе ты робіш гэта ўсё добра. Што з вами? Давайте. Ты пісаў пра ВКЛ з 1185 року, ну, це не ВКЛ, з'явилась назва України, а так ми були Русь. А ВКЛ існаваць пачала з, ну, прыкладна 1395 год. То бок дагэтуль мы былі у складзе княства Полацкага, там, ну, мноства княстваў было, і калі мапу глядзець, туды трэба далей капацца, таму што гэта былі аб'яднаныя ВКЛ, Вялікае княства Літоўскае, то бок яно, гэта аб'яднаныя тэрыторыі. Гэта не тое, што мы там сёння называемся полацкімі, а назаўтра мы ўжо называемся ліцвінамі. Гэта так не адбывалася, гэта аб'яднаныя ўсе тэрыторыя. І што самае цікавае, я колькі вось кранаюсь тэмы ВКЛ, Вялікага княства Літоўскага і Рэчы Паспалітай, я нідзе не бачыла, мабыць, вы проці мяне зноў-такі. Вазарі, вітаю. Василь Сакач, вітаю. Вы проці мяне, калі ласка, але у тыя часы такога, ну, захоплення тэрыторыі не адбывалось. То бок у нас быў еўрапейскі шлях, у нас адбываліся вельмі у заканадаўстве таго часу цікавыя рэчы, то бок я не бачыла, каб захапляліся землі. То бок гэта былі аб'яднаныя княства Літоўскае, Рускае і Жамойцкае. Гэта аб'яднаныя землі, то бок там я не бачыла нідзе ў крыніцах, каб было захопленне тэрыторый. Не аб'ядналіся, таму што з аднаго боку спачатку былі ардынцы, потым маскавіты, іншыя прусы, аўстрыйцы і усякая навалач. То бок, ну, тут зразумела, што каб быць моцным, трэба аб'яднацца. І я неяк, мабыць, і паралелі праважу, што зараз Беларусь вельмі цягнецца да Ўкраіны, тому што зноў-такі трэба аб'яднацца для таго, каб ворага адкінуць за мяжу да сябе дадому, каб ён сидзеў моўчкі і квакаў на балоце. А де можна прочитати, що писав Скоріна? Ёсць яго, ён не пісаў, ёсць яго надрукаваныя, ён же першапечатнік. Альбо вы жартуеце, ну, маеце на увазе так. Ёсць, ну, гэта ж не, ну, фота, яны ацыфраваны, як выглядалі першыя надрукаваныя творы Скоріной тут, беларускія, у Беларусі, пробачце. Зараз сама заговорюватися буду вже. Галицька, Волицька, я король Данила, його син Лев, Московська по історії, есперанто і інше. Скорина друкар, перекладчик. Ні, не письменник, я не кажу, що він письменник. Я кажу, що я розповідала, що коли менти забивали людей і спитали, гэта дзесьці можна нават, мне здаецца, зараз і знайсці ў сетках, тому що гэта вельмі вядомы жарт. Чому побили людей? Тому що ён ну, альбо портрет, альбо фотографію Скорини нес, письменника Скорини. Тобто гэта дзесьці гуляе по сетках, і мама моя вельмі сміялася з гэтага. Ось, тому гэта такі наш беларускі жарт. Лайки, падабайкі. Дякую. Дякую. Ідзем далей. Ідзем далей. Я хотела звярнуць вашу увагу. Ведаеце на што? Зараз... Вось. Як знішчвалася наша геральдыка. Гэта, мне здаецца, будзе цікава, а потым я вам прачытаю пра магнатаў і шляхту ВКЛ. Таксама цікава. І пойдзем маскалёў тапіць. О, не тапіць, прабачце, а гэта, травіць. Шляхта – гэта ваяўнічае і авантурнае, гордае і непаслухмянае бунтарскае загадкавае племя. Як здарылася, што слова шляхта і яго вытворныя шляхціч, шляхоцкі, шляхотны з часам набылі іранічнае, нават здзеклівае гучанне.
І дзе яна падзелася, наша беларуская шляхта, з іменем якой у гісторыі Беларусі звязана літаральна ўсё: вайсковыя перамогі, дыпламатычныя поспехі, дзяржаўнае будаўніцтва і паўстанне, навука і культура, мастацтва і рэлігія, літаратура і адукацыя. І не толькі Беларусі, але і суседніх Літвы, Польшчы, Расіі. Расія тут маецца на ўвазе не сучасная тэрыторыя Расіі, а Русь, тая Русь, якая існавала ў часы, про які мы зараз гаворым. І нікуди яна не падзелася. Скасавана юрыдычна разам з іншымі станамі пасля кастрычніцкага перавароту ў 1917 годзе яна жыве і дзейнічае. Жывуць гэтыя людзі, рабочыя, калгаснікі, мастакі, навукоўцы, інжынеры, вайскоўцы і артысты. І, як правіла, не ведаюць, што іхнія радаводы сягаюць часам сівой даўніны 15-16 стагоддзяў, наліваючы да 15-го пакалення слаўных продкаў. Трэба адзначыць, што не бальшавікі першыя прычыніліся да масавай ліквідацыі гэтага стану ў Беларусі. Яшчэ ў канцы 18 стагоддзя, пасля раздзелу Рэчы Паспалітай, драпежнымі суседзямі і захопу Беларусі расійскай імперыяй, царскі урад са здзіўленым высветляў, што на воссоединённых землях больш за 10% насельніцтва дваране шляхта. У той час, як у імперыі ў сярэднім толькі 1%. Трываць такое было немагчыма, і пачалося сістэмнае, планамернае і беспапернае расшляхоўчванне нашага народу, якое паспяхова ажыццяўлялася амаль 100 гадоў. Але тут самы час паставіць наступнае пытанне. Што ж гэта было умоўна за сасловие, чаму яно ў нас такое шматлікае, чым яно так заміналася і назяляла расійскім уладам? Пачнем з этыміялогіі. Тут я трошки вам прапушчу, калі цікава будзе скіну рэсурсы, на якіх выбрала інфармацыю, таму што яе багата, і я не скончу стрым, калі буду ўсё чытаць. Да такой гэтай назвы ў 15 стагоддзі прыгажыўся ў Беларусі, прыйшоўшы з Нямецчыны праз Чэхію і Польшу разам з еўрапейскімі рыцарскімі традыцыямі, рыцарскай геральдыкай, рыцарскай арганізацыяй і нават узбраннем. Стан гэты называўся ў нас баярамі. То бок панцырныя баяры, путныя баяры, конныя баяры. Адным словам, баявое вайсковае саслоўе, да якога належалі ўсе феадалы Беларусі ўжо ў 14 стагоддзі. Слова «шляч» нямецкае, азначае яно «бітва». Беларускія баяры валодалі халоднай і пальнай зброяй, мелі баявога каня і патрэбны рышунак, каб у кожны момант на заклік каня выступіць у паспалітым, то бок усеагульным рушэнні ў пагоню і нават гнаць ворага з роднай зямлі. Багацейшы шляхціч мусіў выставіць яшчэ і ўзброеную дружыну, а воінаў у Беларусі хапала. Можна таму гэтым распаўсюджыць у нашай геральдыцы стала і меч, і падкова, і крыж, і чырвоны колер. То бок слова «шляхта» мы пазаемствавалі у каго? Правільна, у нямеччыне. Баяр, баявы, тут усё зразумела. Трошки спусцімся да таго, як знішчвалася. Натуральна, што царскі урод пасля інкарпорацыі Беларусі сур'ёзна ўзяўся за нашу шляхту. Пазбаўленне дваранства, высылка ў Сібір, потым цэлымі вёскамі, шляхоцкімі застенкамі, судовымі расправамі, нарэшце разбор беларускай шляхты за Мікалаем I, быццам для ўпарадкавання спраў у дэпартаменце Герольдыі. Для гэтай мэты цар выдаў 19 кастрычніка 1831 году указ, паводле яго доказам шляхоцкага паходжання маглі быць толькі арыгіналы прывілеяў ды граматаў вялікіх князёў ці каралёў. А Беларусь жа гарэла з канца ў канец на працягу некалькіх стагоддзяў. І дзе тут мог закавацца кавалак пергаменту ці паперы? Копіі ж дакументаў, нават пацверджаныя ў судах і трыбуналах ВКЛ альбо Рэчы Паспалітай, не прымаліся да ўвагі. Вось і атрымалася. За некалькі дзесяцігоддзяў царскія ўлады скарацілі колькасць шляхты на Беларусі да 3%. Масава выключаліся шляхецкага стану выбарцы, вайсковыя служывыя людзі. З'явіліся новыя дзіўныя разрады ў саслоўнай структуры. Напрыклад, недоказанные дворяне, не принадлежащие в крестьянство, внесословные. И живут сегодня у белорусской
У Беларусі Ракіцкія і Вайткевічы, Васілеўскія, Дашкевічы, Кавалеўскія, ды Матусевічы. І лічаць сябе, як гэта патрабаваў артадаксальны бальшавізм, з паходжання рабочым ці сяляніном, у крайнім выпадку і з служащих. Ну, тут бы я, мабыць, адзначила яшчэ одну такую сур'ёзную праблему, што на Расіі вельмі дрэнная была адукацыя і, ну, першыя інстытуцыі ў іх з'явіліся вельмі позна, гэта пры Пятры, то бок гэта я магу зараз памыляцца, 1700 з хвастом нейкі год, калі з'явіліся першыя інстытуцыі, у той момант на тэрыторыі сучаснай Беларусі існавала вельмі моцная дзяржава з сваімі правіламі, статутамі, то бок гэта была развітая культурная цывілізацыя з сімволікай, з сваёй нацыянальнай прыналежнасцю. Я не памятаю, калі беларуская, но вы пра мяне, я беларус, калі ласка, Степан Стрелка, бачу. І шляхта была вольная. Шляхта могла абіраць. Зараз, калі паглядзець, што адбываецца на Расіі і праводзіць паралелі, адбываецца роўна тое ж самае, што рабілі з Беларусю, калі спрабавалі знішчыць эліту, то бок разумных людзей, якія могуць зарабляць, могуць абіраць. То бок у гэтым сэнсе, калі цікавішся гэтай тэматыкай, ты бачыш, што адбываецца роўна тое ж самае. Яны знішчваюць розум, як могуць. Гэта адсутнічая адукацыя, гэта адсутнічае развіццё навукі. То бок робіцца з народу проста нейкае быдла, нейкае такое стада, якое куды накіруеш, туды яно і пойдзе. З шляхты рабілі роўна тое ж самае. Я сёння глядзела крыніцы, як знішчвалі шляхту беларускую, і у іх прабіралі усе дасягненні, усе тытулы. І каб шляхціч мог зноў павярнуцца да умоўна дваранскага саслоўя, ён павінен быў заплаціць велічэзныя грошы, проста велічэзныя. Шляхта была падзялёная, яна не была супербагатай і не супербеднай. То бок, ну, шляхта таксама мала свае ўзроўні, маленькія падзелы, вялікія надзелы. То бок былі шляхцічы, у якіх былі свае падручныя, я не ведаю, як гэта сказаць беларускай. То бок людзі, якія працавалі на яго, шляхціч таксама быў. А былі шляхцічы багатыя, яны фальваркі трымалі. То бок тыя, што былі вельмі маленькія і сярэднія, яны былі знішчаны ў ноль увогуле. А што такое знішчанае і права голасу не маеш, дакументаў не маеш? То бок з Беларусю адбылася вельмі страшэнная гісторыя, калі з адной з мацнейшых дзяржаў у свеце праз вось такое безглуздае кіраванне знішчана была і Рэч Паспаліта, і нават не ўратавала тое, што аб'ядналіся з польскім каралеўствам. Але Польшча выжыла, Беларусь, на жаль, сёння я прыклад паказвала. Мне задалі вельмі цікавае пытанне. Я сёння, калі размаўляла з сябрам сваім, я сама зацікавілася, а колькі часоў беларускай мовы ў мяне выкладалася у часы, калі я вывучалася. Вывучалася я з перыоду 2008, гэта не крынец школы, гэта 2008 год па 2017 год. Вось за гэты перыяд, ну, амаль 10 гадоў, там у мяне трошки не дацягнула до 10 гадоў, мне выкладалі беларускую мову 52 гадзіны. 52 гадзіны за 10 лет адукацыі. Каб вы разумелі. Гэта вышэйшая установа адукацыі. Але у мяне у кожнай, я глядзела, але у кожнай з дысцыплін у мяне была ідэалогія беларускай дзяржавы. Вельмі багата і шмат пытанняў у мяне да адукацыі, але гэта такое. Калі чалавек хоча быць адукаваным, ён будзе адукаваны. І шчыра дзякую, што вы мяне павярнулі у гістарычныя падзеі, і мне зараз вельмі цікава капацца там. Я магу памыляцца, я не гісторык, я не скончвала гістарычны факультэт. Не, я тое, што я знайшла, я вам і распавядаю. Калі будзеце цікава, можаце самі пашукаць нешта для сябе в галаве адкласці і азнаёміцца з гэтым.
У мене в пращура було людей в власності тільки 20. Шляхта – это дворянство. Есть в українській мові шляхетний вчинок, благородний поступок, буквально шляхтич благородний. А Вася Гельдеєв, я не буду сперечатися у гэтым сенсі, тому що наші історії, яны як перахреслювалися між собою, тобто яны перекликалися, але ж все-таки Русь і наші ліцвіни, ви русіни, ми ліцвіни, розумієте? Тобто у нас есть и агульная история, але есть и особная история. Тому есть и речі, які ми з вами разом тримаємо. Молодчина. Мені дитинок спек пирог і показує мені своє досягнення. Молодчина. Зичу усім зацікавленим у повстанні Костуся Каліновського. Так, почитати «Мужицьку правду» і листи з подшибенці Костуся Каліновського. Кекус по кекус, щиро дякую. Да. Вельми раю до перегляду, тому що Костусь писав, що відбувається, що він мяркує. Я нагадаю, Костуся Каліновського ми перепоховали у тим годі, знайшли останки загинутих, його забили, тому у Литві, і добре, що у Литві, напевно, тому що яны знов-таки, яны поховали з такими почестями. Я запускаю час від часу гімн Білорусі у стрімі, ён з Літви, ви бачите, там вельми багато білоруських сцягоў, там ёсць сцяг народнай грамады, ён самы велічэзны. Гэта здымкі з перапахавання Костуся Каліновскага. Повстання Костуся Каліновського, 1863 год. Так, гэта гэта наш герой, який спробував все ж таки адстаяць існаванне Рэчы Паспалітай, але, на жаль, Мацковія знішчыла. І вельмі, разумееце, з Мацквой павязаны толькі дрэнныя нейкія падзеі, то бок яны все знішчваюць, крадуць. Добра, што яны яшчэ не спрабуюць сябе да Рэчы Паспалітай прыяднаць. Што яны былі цывільныя, умелі чытаць, пісаць і нейкія іншыя рэчы казаць. Дык Рэч Паспалітай не змагла стрымаць тройчы падзел між Расійскай імперыяй. Так, Прусія і расіянцы яны падзялілі проста. Нанеслі астанні удар, можна сказаць. Перекстантім. Нор, поки мама стрімить, діти почуть експлуататор. Василько Сокач. Ви так ставитеся до мене з такими добрими словами завсёды. Мені так приємно з вами розмовляти. Мені діти самостойні. Я їм завсёды кажу, у тебе прислужниці не буде ніколи. Рабов ніхто не наражав. Тому, коли ласка, за собою попраць, прибрать і приготовить, треба уметь. Я не заставляю, он сам захотел. Скажи, дитенок. Киває головою. Ні, він захотів, каже, я хочу смаколики. Я кажу, нема питання, коли зробиш. Тому що я за сьогодні вже переробила хатніх справ вельми багато. Тому пробачте мені. Яны вміють у мене готувати, і я в этом гоноруся. Давай тихенько. Так. Давайте, мабуть, трошки поганяємо кого-небудь. Спросим, мабуть, у білорусів, що яны ведаюць про шляхту. Ми ж з вами вже почитали, ми ж уже ведаємо. Олексій Неспричується, мало знає про це. Московити історична андрофагія. Олексій Аскарбик-Булк. Кльово, мені подобається. Я люблю наші чати за те, що яны інформаційно завсёды багаты. Вельмі. Мені цікаво з моїми сябрамі, тому що там шматочок інформації, там яны посиланнячка на нешта цікаве дають. І ось таким чином ти набираєш, і не відчуваєш себе ніким, пробачте, у подіях лузером, що ти нічого не ведаєш, нічого не бачиш увогуле. І, до речі, коли ласка, підпишіться на канал Миші Браття. Костусь вядзе. Сёння пераглядала яго ролики, яны караценечкія, але маладзец. Я б не сказала, што ён маскалёў паліць, але ў яго так атрымваецца вельмі меладычна іх троліць. Вельмі меладычна, ён маладзец у гэтым сэнсе. Я яго гляджу з задаваленнем. Канал Мыши Браття, паглядзіце, калі ласка. Я сёння дадам опіс.
Я упевнена, що хто відає, той відає, хто не відає, коли ласка, поглядіть. До речі, що там коїться в Чорнобильській зоні. Артем, вітаю. Вельми приємно бачити. У Чорнобилі алярм, і гэты алярм іде зараз на Білорусь, на Полесье наше. Знову дмухає вітер у наші боки, і насправді сьогодні мені вже було, ну так, не по собі, але, видите, мені так останній час кажуть, ти така панікерша, що я, так, тушить ще, але там проблема у чим? По останній інформації. Тое, що ведаю, то я розповіду, додайте, коли ласка. Артем, вітаю, щиро дякую тобі, що я нагадав. Я думаю, що мені нейкая подія така вельми важлива була, бо гэты коронавірус, шалом Одеса, гэты коронавірус, разумееце, ён повністю затміў усе падзеі. І нават сёння бюджет український, мне сёння, я не буду нічого казати, тому що мені, акрамя матюку, там, лайнок, нічого не існує. Чорнобиль. Тое, што сёння я бачыла, нібыта гэта быў паджог. Нібыта. Паджог адным чалавекам. Але, як паказваюць іншыя крыніцы, не паказваюць, прабачце, як мяркуюць іншыя крыніцы, паджогаў было некалькі і з розных бакоў. То бок, зараз я вельмі хацела б, каб праводзілось расследаванне, таму што ў тым годзе адбывалася роўна тое ж самае, калі гарэлі лясы ў Чарнобылі. Таксама былі паджогі і пажары гэтыя адбываліся. Хтосьці кажа, што 10 ачагоў лакальных, хтосьці кажа 1. То бок, не нам меркаваць, колькі іх там насправдзе, але тое, што напалае так, што проста жах. І калі я не памыляюся, там да чарнобыльскага саркафагу, да АЭС, вельмі мала, напэўна, 4 кілометры засталося. Мабыць, трошкі ўжо і менш. То бок зараз дзьмухае вецер у Беларусь. Мне здаецца, што, мабыць, вельмі хацелі, каб яно ўсё пайшло на Кіеў. Я не ведаю. Мне гэта дакладна невядома, і расследавання я не бачыла, і я толькі магу зараз меркаваць, што насправдзе там адбываецца, але тое, што яно палае побач з Беларусю, тое, што зараз можа гарэць нашае Палессе, і тое, што зараз вельмі небяспечная сітуацыя каля Чарнобыля, каля АЭС самой, гэта так. Але, як кажа моя цёця в Україні, є маленьке але малышка. Яно палае з 4 числа, амаль 10 дзён. За гэты час можна было просто званіць ва ўсе званары і крычаць аб тым, што гарыць Чарнобыль, што гарыць Прыпяць. Звярнуцца да сусветных арганізацый за дапамогай, звярнуцца да той жа Беларусі, каб мы дапамагалі тужыць гэтыя пажары. Там праблема ў тым, што гэтыя лясы, іх ніхто не кранаецца, таму што там яны забрудненыя, там радыяцыя, і там жывёлы яны што хочуць, тое робяць, то бок там з'явіліся ласі, там з'явіліся з чырвонай кнігі нарэшце тварыны, якія амаль зніклі, то бок яны павярнуліся на гэтыя тэрыторыі, таму што яны не кранутыя стаяць. І там лясы, яны проста непрахадзімы, туды тэхніка не даязджае. І тушыць гэтае ўсё шчасце вельмі складана. Я так разумею, што тушыць можна выключна з паветра. Але я не бачыла адніводнага звароту ні да Беларусі, ні да Польшчы, таму што, разумееце, гэта же зноў гэта сусветняя бяда. Яна кранецца кожнага ў свеце, таму што вецер носіць радыяцыю як сумасшедшую. І спадзявацца, што гэта пакінецца там на тэрыторыі Беларусі, альбо трохі там зачэпіць Украіну, я не разумею. Прабачце, але вовкі, лосі, рысь. Так, я ведаю, што даўно казалі, і што самае цікавае. Я калі пераглядала, вы ведаеце, ёсць серыял «Чарнобыль», але я такі чалавек захапленны, я паглядзела сам серыял, і я палезла, звычайна, мне трэба пашукаць, а што там адбывалася яшчэ. То бок у фільме ж не ўсё паказалі, мне ж трэба паглядзець. І я пераглядала судовыя справы, я напэўна, ўсе інтэрв'ю пераглядзела з сведкамі той трагедыі. То бок, я кранулася гэтай тэмы так, моцна вельмі. І
вельмі багато людей, які зараз доглядають Прип'ять, що там відбувається зараз, яны ўсё ж таки кажуць, што жывёліны, іх радыяцыя амаль не чапае. Што самае цікавае, вядуцца даследжанні. Яны іх не адлавліваюць звычайна, але чіпіруюць, і яны за німі даглядаюць, што адбываецца. То бок, чаму гэтыя жывёліны пад такім моцным тыскам радыяцыі з імі нічога амаль не становіцца. То бок, яны жывуць, яны дзетак прыводзяць. То бок, чаму? Чаму жывёліны яны не маюць такой велічэзнай праблемы, як маюць людзі. І бралі інтэрв'ю ў людзей, якія жывуць блізка да забрудненай і на забрудненай тэрыторыі, і блізка да забрудненай тэрыторыі. То бок, якая там колькасць захворвань, потому што вы ведаеце, што Беларусь гэта адна, мне на мой погляд, трэба статыстыку глядзець, але мне здаецца, адна з тых дзяржаў, якая па анкалагічных захворванняў займае лідэруючыя месцы. Таму вельмі цікава. Оксана, на якому каналі Фархат стріміць? Не ведаю, на якому каналі. Оксаночка, напишіть, на якому стріміць Фархат. Гэта наш сябр. Нагадваю, у мяне ў апісанні Фархат Лайф. Можна падпісацца, паглядзець. Вось такі клёвы хлопец, наш Фархат. Дым не имеет радиации. Вот пепел может иметь зараженные частицы пыль. Яно носіць усё. Я разумею, што дым сам не. Але вецер носіць усё. Я кажу зараз пра вецер, якой проста разносіць гэта ў розныя бакі. Але ружа ветроў зноў наш бок, разумееце? То бок гарыце вы, а мы будзем адбівацца ад гэтай. У нас Магілёў, Гомель, гэта, што я вам буду распавядаць? Але там і кароўкі, і траўка, і адтуль ідзе прадукцыя, і ўсё добра, ніхто нічым не хварэе, і ўсё там прыгожа, ўсё там добра. Але ратаваць эканоміку, я так разумею, трэба любымі спосабамі, таму вось нават тут не гнушаюцца, не вырошчваюць там нічога, ні каровак там карміць, ні козачак там выводзіць, то бок, ўсё нармальна, ўсё добра. Некалькі гадоў прайшло, можна ўжо жывёлін пускаць. Але гэта тэма зараз не... Да, і у піку паставлю зараз. Вось 10 мільёнаў на Албанію знайшлі. Як гэта можна цярпець? Гэта ж, прабачце, скотства проста. Скотства. Або было ще жарти, і діток вигодували. Так. Василь Сокачівся, Танечка побігла назад. Оксаночка, всім привіт, передавай. Щиро дякую, що завітала. Дякую за подобайку. Так, що, трошки погуляємо по Білорусі. Трошки погуляємо по Білорусі. Про шлях хтось більшого розповіла вам. Чорнобиль обміркували. Коронавірус бушує. Одна з країн, зараз нагадаю хто. Ізраїль. Яны зафіксировали, што у іх прыпыняецца дынаміка захворвань. То бок у іх не ідзе на спад захворвання сваё, але ў дынаміке ёсць такія пазітыўныя водгукі. На сёння у іх 103 чалавекі памёрлі, і калі я не памыляюся, больш за 1000 у іх захворвань. Але яны зафіксавалі, што ў працэнтным гэтым суадносінах гэтых яны менш зараз захворвань маюць. Я так разумею, што каранцін ён працуе. А ў нас людзі, яны пачалі рукі апускаць з-за каранціну, таму яны не хочуць выздараўліваць у лекарнях, хварэюць. Але я абяцала не каментаваць. Не хочу нават проста. Не хочу. Пабеглі ў рулетку. Побегли до белорусов. Войсковые не размовляю. Я не размовляю с войсковыми, тем больше с белорусскими. Не цікаво. Дім, ценне, згорівши, тверді частини, думаю, що там є радіація.
Что до радиации. Я не ведаю, что такое изотоп. Ну, я в хіміі я не вельмі моцна разумею, то бок яшчэ калі я там электроны, протоны і атамы адзін ад аднаго змагу адрозніваць, але ўжо далей там ізатопы, іоны, ўсё гэта вельмі далёка ад мяне. То бок я не хімік, а сёння Саша Беспалага, паглядзіце стрым, вось такі лайкоз, аграменны лайкоз. Ён нейкую цётку спаймаў, я смяялася сёння просто да слёз, і я не ведаю, я не кажу, што я такі вялікі хімік, і я ізатоп ад іона адлічыць змагу. Не змагу, увогуле не змагу. І, мабыць, і табліцу Мендзелеева ўжо не ўзгадаю. Толькі за рахунак сонца я ведаю, што першае гэта водород, потым гэта гелій, і далей па табліцы Мендзелеева пайшло. А ўжо вось далей не. А яна ядзершчык, фізік-ядзершчык. І ён яе просто вось так зрабіў. Лёгка. Я сьогодні глядела з такой насолоди на його, думаю, який же ж ти молодець. Так що поглядіть ролик Саши обов'язково. Я теж в хімії дундук. Кожен займається своєю справою, розумієте? Тут я так само, у мяне 4 эканамічныя адукацыі, але я для сябе абрала ось той напрамак, якой мне цікавы. Я зараз займаюся сацыяльным прадпрымальніцтвам, гэта мне цікава. Я гляджу там падатковыя сістэмы, якія кранаюцца гэтай тэмы, як іншыя краіны развівалі гэтую тэму, тому што ў Беларусі не існуе. То бок, калі б я запусціла сацыяльна-прадпрымальніцкі праект, я б была, калі б мне дазваляла заканадаўства, но я б тут была просто. Існуе адзін, такі, яго можна аднесці да сацыяльнага прадпрымальніцтва. У нас ёсць крама, я не памятаю, як яна называецца, калі ласка, здаецца. Гэта крама, яны збіраюць вопратку, рэчы нейкія, і яны часціну прадаюць, а частину яны аддаюць у дзіцячыя дамы, у дамы-інтэрнаты, то бок яны займаюцца яшчэ сацыялкай. Але, мне складана называць гэта прадпрымальніцкім праектам, таму што суть прадпрымальніка, якой задзейнічана таксама і ў сацыяльнай сферы, усё ж такі і зарабіць самому такім чынам, што калі ён фінансуе сацыяльныя праекты, ён застаецца прадпрымальнікам. То есть ён гэтую мяжу благадзейнасці трымае, таму што ёсць, благадзейнічаць можна, а можна там працаваць. Сацыяльныя прадпрымальнікі, яны вельмі таненькая грань міжду гэтымі паняццямі. Вельмі. Таму праект «Калі ласка», ён клёвы, ён мне вельмі падабаецца, але яны чамусьці працуюць выключна для таго, каб забяспечыць там аренду, тэлефон, то бок яны самі кажуць, што нам прыбутак, гэты профіт не патрэбен, таму што мы развіваем сацыяльныя праекты, у іх працуюць валанцёры. Тут трошкі да сацыяльнага ён мае адносіны, але ўсё ж такі больш прадпрымальнік, якой удзельнічае ў сацыяльных праграмах. Тут бы было карэктней казаць, што яны сацыяльныя прадпрымальнікі. Але я з вялікай павагай да іх стаўлюся, яны малайцы. Дзе ўсе? Дзе беларусы? Што я нікому пра шляхту пытанні не задаў? Я на каляровым фугусе сваёй сёння вопратку прыгожую печатала. І гэтую вопратку у мяне ёсць праект. Я нават ведаю, каму я аддам, каб мне гэта перанеслі ў праект. Ён яшчэ фізічна не існуе, але ён ужо на паперы ёсць. Мне здаецца, такой цікавы. Што? Вова, калі ты ў рулетцы, калі ласка. Я не клікаю, калі ты чуеш.
А, ти ж сьогодні. А, ну ти на праці. Чому? Можеш вийти у рулетку з телефону? Любомир, вітаю. Вітаю. Європа, Україна. Франція. Россия, белорусский. Белорус. Да. Білорусь. Белорусский. Oui. Аппликацию. Мы. Аппликацию. Ні, я, на жаль, не розмовляю французькою мовою. Goodbye. Еще. Я, на жаль, не ведаю французскую мову зовсім. Некоторые фразы, мабуть, і нагадали. Ну, что это такое? Я зараз дома, там вже не. Добре. Мені ж то складано сьогодні щось з Білоруссю. Вітаю вас. Як справи? І пішов. Вітаю вас. С Украины. Чому з України? Не знаю, украинский флаг сверху. Ну, і ще білоруський є побач. А, ну и сейчас я заметил, да, по голосу. Так, я білоруська. Просто українського походження, тому два стяги. Ясно, ясно. Вот. И флаг у тебя, слушай, очень даже интересный такой. Чому цікавий? Чим він вам так Ну а ты сподобався? догадаешься. Бело-червоно-белый? Наш родимый. Ну так, так. Я Вот. сегодня Ну хотя я расповедала тебе скажу, своим я поддерживаю. М? Что? Я не Скажу- расслышал тебя. Кажу, сябрам розповідала сьогодні про шляхту. Ага. Ну, я тебе скажу так, я поддерживаю что ту сторону, что ту на самом деле. Там что те есть в чем правы, что те не правы, что те не правы. В Поэтому яким тут сенсі? такое. Що ви маєте на увазі? Я думаю, что ты понимаешь, о чем я говорю. Ну, я не підтримую вашу позицію. Аполитичность не всегда правильно. Ну, скажем так, люди, которые занимаются аполитичным движением, не всегда как бы и не во всем правы. Так Скажіть же, мені, как и будь ласка, государство у наше. світі Поэтому... чоловіка, який увогулі завсюди правий. Ну, поэтому да. Тут такое. Це Ні туди, ні приватне сюди. міркування ж кожного чоловіка, розумієте? Конечно. Нічто підгальмовує, ні? Добре, я побігу далі. Мгм. Чего не спишь? Та ти дозволяє. А я буду, пожалуй, спать. Спокойной ночи. Добраніч. Что? Я виду, что складано. А что ты думал? Так легко? Не, я виду, что у тебя мама скаче, як строкоза. Вокруг гэтых булок. І у її все так легко, да? Все так атрымваецца легко. Як мама гэта робіць? Вітаю. Привітання. Знайомі сцягі. Ну так. Ой, я тут вельмі шмат часу знаходжуся, натхнёны менавіта спадарні Херем. Вось, і займаюся так прикладно тим же самим. Я зрозуміла, як справи? Ой, нормальово. Що чуваць у Беларусі? Ну што у нас чуваць? Усё по-ранейшаму. Нічого Я штору кардинального, приберу, можна? ніяких змін. Тому що я хочу, каб бачили стяг. Окей, тільки тут, блін, дрянна як... Сябры.
Гэта дрэнна, што ён сарваўся. Але гальмой я бачу інтэрнет трошкі. Нешта мне так складана ўсё. Ёначка, моя сонечка, вітаю! Сябры, я вам нагадываю, што мы збіраем лекарам. Напэўна, заўтра буду перарахоўваць пану Васілю грошы, таму што ўжо трошкі назбірала і не буду іх трымаць. Ён якраз будзе перарахоўваць грошы, і каб я паспела ў гэты, што называецца, зараз яму гэтыя грошы аддаць, і ён тады накіруе іх куды патрэбна. Сябры, мы з вамі агулам, вось зараз, агульна сабралі за астатні месяц 2600, гэта на вывад. 1000 уже накіравалі да валанцёраў, і таму мы з вамі малышкі-крутышкі. Я вам кажу, гэта лайкос. Шчыры дзякуй. Я нават не спадзявалася, што мы столькі зможам забраць. Сабраць, прабачце. Не забраць, а сабраць. Боже. А вы откуда? Украина? Малолетняя. Ну нахуй. Не, малолетка. Вітаю вас. Откуда? Польша? Гей, далалей. Так, ніхто не чакає, і ти не чакай. Колькі вам налюбавацца будзеце? Мабыць, нешта скажаце, альбо мову адняла. Где мы это? Будем поздороваться. Ну, вітаю, кажу. Девушка, как вас зовут? Навошта вам гэта трэба? Зараз вы спытаеце, як мяне завуць, потым дзе я жыву, потым нумар карткі з паролем, ведаю я вас. Нет, просто как зовут и все. Ну, што гэта вам дадасць? Как зовут и все. Не надо нам ваш номер карточки. Просто как зовут, как общаться с вами. Па-першае, мне здаецца, тут карэктней будзе сказаць, як ваше імя. Таму што клікаць мяне не патрэбна. Я сама, бачыце, зашла до вас, привітала вас. Я не спросил, как ваше имя. Сюда зашла мозг ебать. Что? Культура Девушка, аж как праз вас вуха зовут? прэ. Не соромно? Вы это, в Верховную Раду не идете туда, не подаваться или где? В чем проблема? Я просто... Не, пытанняў немає, проблемы не існуе. А вы проблем кучу создали. Хорошо. Как твое имя? Як маё імя? Вось, так я разумею. Вы ж жывеце ў Беларусі, вы не можете нормально спытаць, я як по-другому у цябе спросил. імя. А то хто цябе заве, куды цябе заве, я такого не разумею. Хорошо. Как твое имя? Мне уже з вами не цікава, вы мне уже набрыдлі. Я пойду. Прабачце, калі ласка. Вось там рабі гэта, калі ласка, таму што ты мне ціснеш на вуха. Окей? Там вольны стол. Я цябе вельмі прашу, калі ласачка. І ты чуеш, якія тут ходзяць? Вось якія будуць потым? Нешта мне... Хвілінку, зараз я трошки. Давай мы з тобой дамовімся. Я зараз припиню стрим праз гадзінку, і я дораблю булки, окей? Я тебе вельмі прошу. Ты так шумишь, что у меня просто, вельмі тихо давай. Пробачте, калі ласка. Солов'їна Білорусь. Вельмі пригожа, так, погоджуюсь з вами. Дякую щиро. Олег Левин. Ой, куда я полетела?
Вітаю. Заўсёды рэакцыя адна, вы разумееце, кагосьці вось я не ведаю, як Кастусь гэта робіць. Як, ну, Олекса, ладно, він вочы трохі менш зрабі. Вітаю вас. Привет. Як справи? Все хорошо, у вас там карантин тоже, да? Как и везде. А дзе вы бачылі карантин у Беларусі? Самаізаляцыя. Нам яго ніхто не кампенсуе. Везде. Ну, так естественно. Ну. Я в курсе, я сам... Ага, ви ж не- ведаеце, у якой дзяржаві мы жывем. Правда? Не, ну, очень Пахатацца сильно можна. подвисает. А? Ну, нешта падгальмовае трохі Ну, інтэрнэт еще бы. сёння, як заўсёды. Беларускі 4G, Это разумееце? да. Ой, зовсім гальмуе. Ну да, Складана будзе. все понятно. Складана сябра будзе, таму што гальмуе інтэрнет, я бачу. Не ведаю, што з гэтым зрабіць. Ну Привет. што вы на мяне так глядзіце? Я як музейны экспанат, рукамі не трогаць. Каб разумелі, рукамі не чапаць, не кранацца. А чому я не могу поглядеть? Во, мне Так я не падабаецца. канаю, руки Добра. мои Не, здесь. калі беларускай размаўляеце, тады канаеце, ўсё добра. То звычайна, ведаеце, калі на мяне так глядзяць, потым на мяне пачынаюць А вы лаяцца. откуда? Понимаете, Не, ўжо не разумею. Ну, ты паглядзі, сарваўся. как вам сказать, что я учился, заканчивал школу в России, понимаете? Я родился... Ну, блядь, как правильно сказать? Я Можно народился у Дрездена, у Германии. І? А? І? Что? Кажу, і. А зараз ви де живете? И, ну, как бы, я мало белорусских слов знаю. А спрабавалі хоць нешта вывучаць? Ну, пачытаць там, абыць нешта. Я живу в Беларуси. Ну, жывеце ў Беларусі, так. Я упэўнена, што калі вы жылі ў Нямецчыне, вы вывучалі нямецкую мову. Нет, белорусский язык так понимаю, вот когда говорить не могу. А, я зразумела, ну окей. Ну, калі вы не супраць, я тады буду Я размаўляць только там беларускай. родился. Я в 2 года переехал в Россию. А, зразумела. Да. Що ж вам так не пашчасціла-то ў жыцці? Что? Кажу, що ж вам так не пашчасціла ў жыцці, що вас на Россию запёрла? Ну, почему? Мне повезло. Не пашчасціла. Я рахую, что той, кто Ну, опынился... потому что у меня, ну, родные все, ну, россияне, как бы. У меня мать с Белоруссии. Почему? Да дзе ж усе з расіяне? Не, калі маці з Почему Беларусі, дык вы ж так беларус сразу? тады. Ну, вот по национальности. Так, как сказать? Я живу в Беларуси. У меня паспорт белоруса. Но, блин, как сказать? Не, вы кажыце, слухайте, я разумею некалькі моў, все У добра. меня Як вам свидетельство зручна? на рождении стоит национальность русский. Ну, как бы я больше, ну, Что ж мы так гальмом сегодня, ё-моё. вы пропадаете. Ну, через, Я ну, бачу, что нормально, интернет нормально, нечто. потом как будто заглушается. Я бачу, так, інтернет А ви- нешта підгальмовує. А у меня, кстати, то же самое. Ну, у меня много друзей, ну, у меня много друзей, которые тоже пытаются говорить на белорусском, такие флаги. Но там еще конь еще с мечом такой, ну, всадник.
на флагах. Ну, я говорю, они тоже пытаются говорить на белорусском, ну, фиг его Чому знает. спробують? Каждому свое. Вольно розмовляємо родною мовою. Нема питань. Я не спробую розмовляти білоруською Вот сейчас мовою. недавно вот сидел в этом же... Нет, так... Понимаешь, я тебя понимаю, но вот сказать правильные слова на белорусском я не могу. Ведаеце, у чым пытанне? Вы нават не спрабуеце. То бок я чую А тебе сколько лет? вельмі багатыя, чым мне кажуць, я разумею цябе, але сказаць не магу. Вы не спрабавалі казаць, разумееце, вы нават прывітанне элементарна, вы ж не хацеце гэтага казаць. Мяне з нізкага старта, я не кажу, што вы прыватна, але з нізкага старта, калі я кажу, напрыклад, прывітанне, мне пачынаюць лаяць з такімі мацюкамі, што просто жах. Такія лаянкі Я ляцяць. просто... Я... Нет. Так привета нет. Так я понимаю, но понимаешь, как сказать, многие слова я буду говорить на русском, но с белорусским акцентом. Ну, Гэта зачем мне добра. позориться? Чаму? Ну, тоже коверкать белорусский. Саромецца таго, што ты спрабуеш размаўляць Разумееш? роднай мовай. Ну вы што? Не. А слухайце, ну мне просто цікава. Гэта добра, да? Але калі вы вывучаеце ангельскую мову, вы з нізкага старта без акцента пачынаеце размаўляць? Вот я тебя понимаю. Я вообще не изучаю никакие языки. Ну, дрэнна. Я не стремлюсь к этому. Чаму? Мне это не надо. Ну як не патрэбна? я Паедзеце ў знаю. Амерыку, знойдзеце сабе багатую жонку. Вы што? Ну, зачем мне этот английский язык? Он мне в жизни... Не хочу я никуда, ни в Америку, никуда. Вообще не хочу никуда. Ну, вы разумееце, гэта заўсёды сітуацыя, Как бы я навошта презираю богатых людей. Я разумею, навошта мы жывем, калі мы ўсё роўна памрэм? Вы ж разумееце, адно і тое ж. Мае Ну, быць сэнс у жыцці. Зачем путешествовать куда-то в Америку? О, ну вы гэта зовсім так. Я как сказать, я больше тянусь к славянам. Я всегда тянулся к славянам. Ну вот, это мое. І што? Я не националист социалистом. Ну, как... Не, вы зараз Я скачаце- учился в Краснодаре, да, у меня было только 3 русских в классе. Остальные все дагестанцы, чеченцы. Ничего, ну как бы, ну я уважаю людей. Не завіс. Слухайце, так гальмуе вельмі моцна. Я пабегу далей, вельмі гальмуе інтэрнэт. Амаль не чую вас. А ты откуда сама? З Беларусі. Вы ж бачыце, пад беларускім сцягам сяжу. Ты откуда? Давай, вельмі говно. Зовсім. Сябры, я на хвілінку. Я просто зараз припиню стрим і почну наново, тому що мені здається, що трошки збой ідзе нейкі, мабуть, у сетці. Ну, хоча я з вами зараз розмовляю, припинки нема. Як тільки рулетка починається, усё, капець. Давайте я на паўхвіліначкі я вимкну і вимкну одразу. Уключу. Не ведаю, у чым справа. Нешта падгальмовае. Хаця я рыхтавалася. Я рыхтавалася да стрыму. Я ўсё, як заўсёды, абнуліла, ўсё закрыла, ўсё зачыніла, пабачце. О, Боже. Живи Беларусь! Живи вечно! Я тільки що 2 кадрів зустріла, такі цікаві, капець просто. Подожди 1 минутку, я музыку вырублю. Окей. Что ты говоришь? Кажу, 2 кадрів зустріла тільки що, такі цікаві, капець.
Это что, на самом деле цікавий? Ну, умовно цікаво, я б сказала, такі. Півас, папіроска, видиш, такі. Ой, жах мой. Ну, только я ж так само пивас, папіроска. Але я замість пиваса водочка. Горелочка, правильно. Горелочка. А завтра на працю не треба. Не, нам религия не позволяет работать. Як я вас розумію, я Да так шучу. само з дому працюю. Нормально. Добре. Все нормально, деньги есть. Работать не надо. Слухайте, давайте я вам номер картки свою скину, коли у вас гроші є. Да поможете понял. мені, я тут волонтерствую потрошку, збираю гроші. У меня карты нету, у меня наличные. А, починається. О, глядите, як я Я називаюсь. карточку- Моментом, просто ось одномоментно. Каже, у мене нема грошей на картці. У меня карточки никогда в жизни... не, обман. Была один раз в жизни. Когда я в университете учился, мне заводили, что я стипендию получал. Вот. У меня один раз в жизни была карточка. И то я О! полгода получал, а потом не получал. Слухайте, цікавий момент. Розповідайте мені, коли ласка, коли ви вивчалися у установі едукації вищейшої, кількі годин, ну прикладно, я не кажу там, глядите зараз у диплом і у гэты листок, кількі часов у вас викладали білоруську мову? Я тебе так скажу. Я 11 годов научался у школе, яка была на белорусском мовной школе. Кльово. Вот. И Лайк. у нас все предметы были на белорусской мове. Але это было 10 годов тому назад. Я уже ничего не пам'ятаю. Ну як не пам'ятаєш, добре ж розмовляєш. Давай, там з вуха і доставай. Не, так я наоборот лучше, ну, слышу, наоборот лучше. Я кажу про мову. Не, честно, я... звук, это надо с головы доставать. Так, так. Отчиняй там шуфлядочку, где там белорусская мова, ангельская, немецкая, о, белорусская, тынцы, все. Нема питань. Насчет английской и немецкой, это погорячилось. Просто, нет, чуть-чуть, я в школе, ну, можно я буду на русском разговаривать? Так, звичайно, мені все равно. Але я б все ж таки спробувала білоруську використовувати. Я колись у школі навчав і німецьку мову, ось, і это, і... але зараз я з німецької мови пам'ятаю тільки «дастіш, фантастіш» і «вутентак». Мені та ж сама біда з ангельською, розумієш? Вивчала і... Тому що нема практики, тому що ми амаль ніде не буваємо, ми по Європі амаль не вандруємо і, ну, мову ж не чуємо, її практикувати треба постійно. Зараз вандрую чуть-чуть, поэтому Виталий, короче, бывает часто. И это, я немножко итальянский знаю больше, допустим, хотя я его в школе не учил, чем немецкий, который я учил в школе. Ну, італійська пригожа мова. Сейчас же карантин у нас. Я ведаю. Sì, va bene. Это итальянский считается самое мягкое, ну, самый мягкий язык в мире, а походу на втором месте белорусский какой-то в пятерку входит, короче, из этих языков. Ну, так само, Один ён из пригожа самых рахується, мягких, так. там, лыжечка, это все. Пригожунечка, красунечка, гарнюнечка, все до нас. Нема питань. Во, все такое мягенькое. Мне постоянно это пишут. Так что я уже ими выучила. А всё почему? добре. А почему флаг это Украины? А тому що я українського походження і я вольно розмовляю українською мовою. Але, ну, звичайно, я у білоруській рулетці використовую білоруську мову, в українській рулетці я використовую так само білоруську мову. Будь здоров. Спасибо. При нынешней ситуации это очень важно. Я не ведаю. Я не можу собі так дозволити, як ви вольно жити, розумієш? У мене тут на плечах усе тримається, і тому мені складно. Я не можу собі дозволити. Что на плечах? Усе на моїх плечах тримається, Не понял, тому я що не на можу плечах? собі дозволити.
Вся країна на твоїх плечах тримається. Не, ну где краина? Ты хочешь мне сказать, что Лукашенко у меня на плечах сидит? Да не дай Боже, ты что? Мгм. Если честно, если ты там ничего не записываешь, Записываю. я тоже как бы... Осторожно, записываю. Что ты? Тебе записують. Ти зараз Ну, у то прямому навіть ефірі, говори. тобі хлопці пишуть. Пишуть, ні ж ти пишуть, не бачу. Ні, ну ти ж себе добре поводиш, все ж добре. Ти ж не матюкаєшся. Как матюкався, я б тебе перегорнула. Ну, Я не люблю слава матюки в ефірі. Я не люблю матюкаться, материться. Я Лаяться считаю, что белорусский. человек должен употреблять... Что? Лається Я білоруською. считаю, что человек должен... Опять. Ну гальмуй Я трохи считаю, інтернет. что человек должен... Подожди, ты дай сказать. Я считаю, что человек должен употреблять мат только в очень редких случаях и то для очень сильного выражения своих эмоций. Вот. Хочеш почути приклад, як я використовую білоруську лаянку? Если честно, я даже хочу услышать белорусскую лайну. Гэта, я слухай, 100% працюю, разумееш, і у мяне заўсёды слёзы, калі я так кажу. Я хожу яшчэ троліць маскалёў, тому што яны мне ў кішках сядзяць, я іх не люблю. І, ну, мне падпаліць дупу ім, гэта проста з задаваленнем. І яны сядзяць, нешта бухаюць заўсёды, і я ім кажу, а зараз, халера, п'ёш за Степана Андрійовича Бандеру. Слухай, яны скоро бросяць піць, побачыш. Скоро Мацкоўскае царство бросіць кіраць, тому што яны будуць мяне сустракаць, а і у іх же ж рука не падымаецца, разумееш? Не, ну тут тоже как с одной стороны посмотреть. Вот как ты говоришь, Степан Бандера, это ж, ну, как бы он тоже, он был против, то есть, и Красной армии, против, то есть, и фашистов, но... Правильно робил. Это то же самое, ну, это же то же самое, это, я понимаю, там, независимость, но тогда же была украинская СССР, понимаешь, такого, ну, то есть, это то же самое, как, допустим, Брестская область, в Брестской области появился какой-нибудь там человек, который сражается за независимость, то есть, Брестской области, понимаешь, ну, хотя находится в составе Нет, Беларуси, понимаешь, трошки, это то же самое, когда там, во времена... Ты тут не блытый. Ты тут не блытый, тому что А что не мы с тобой зараз не гістарычныя падзеі. Я тебе бы з задаваленнем распавела про Степана Андрійовича Бандеру, тым больш, што адчынены зараз архівы і вельмі багата інфармацыя паступае. Я тебе зараз не про гэта кажу. Я кажу, што з яго зрабілі нейкі такі сімвал, якой просто дратуе з нізкага старту, разумееш? Я про гэта кажу. Яны, калі чуюць яго імя, у іх адразу просто ўсё там адмыкаецца ў галаве. Я ж тебе распавела, як я іх тролю хожу, што яны скоро бросяць піць за мяне, тому что... Для меня, шо белорусы, шо украинцы, шо россияне, это все, как говорится, родина у нас хорошая, а вот государство говно. Ну, я б тут так само паспрачалась. Люди адпавядаюць за тое, што адбываецца за мяжой. Не, ну... Яны павінны былі прыпыніць тыя падзеі, якія адбываюцца зараз ва Ўкраіне, разумееш? Кто именно повинен? Россиянцы. Русские должны были припинить? Не русские. Русские это не блытые. Русские это расіны. А расіянцы это расіянцы. Краіна ж Россия, тады яны хто? Расіянцы. Ну. Понимаешь, ну ладно, пускай россиянцы. Ну так понимаешь, Россия она большая, понимаешь? И она что? Вот от Калининграда до Владивостока это 8 тысяч километров. Бачиш стяг за спиной? Это... Ну и что? Бачиш. А ведаеш, якой у нас с тобой герб? Погонька. Что мы будем робить з москалями? Ну, я сьогодні розповідала про шляхту. Як у часи ВКЛ гнать до самої межі додому. Еще я Речь Посполитую вспомнил. Легко. Я її вельми поважаю і люблю ті часи у Білорусі. Вот легко. Ну да. А що ти маєш понимаешь, супроть Речі Посполитої? А ну? А що супроть ВКЛ маєш? А ну, розповіді мені. Не, я кажу просто про те, що...
Ну что? Не так давно повинны были подписать договоры, які поглинали бы Беларусь повністю. Ну, я в курсе, да. Так. Ну там Розумію, Путин а я пошел, супроть гэтага. Конституцию поменял, да, Я супраць гэтага. Я не хочу, каб мяне паглынала іншая краіна. Я незалежная, я хочу жыць у незалежнай дзяржаве. Я маю на гэта А права. честно, хоть сейчас скажу. Ну, я молчу. Я вот, допустим, считаю себя, допустим, я себя даже белорусом никогда не считал, честно. Я даже вот такую вот, я вот всегда себя считаю вот, ну, слово «ру». Понимаешь? Наверное, что ты напряжал еще на Привет, красотка. Как дела? Красивая девушка. Капец. Эх, не пощастило мне сегодня. Что будешь робить? Мыша брата. Тоді була окупація комуняками. Сябры, ён паддаты з ім з цвярозым, ён зараз трошки адпачывае. Але я бачу, што ён хлопец нормально не спіць, і просто сёння яму можна адпачыць. Я на такія тэмы трэба на свежую галаву размаўляць. І гальмуе інтэрнэт. Ён мяне чуе, але праз некаторы час. І вы ж бачыце, ён смяяцца пачынае, тому што ён мяне пастаянна чуе. Оленка Зоріна, моя дзяўчынка прыгажунька. Я вам адпаведна замаўляю, прыгажуня. Хлопцы, не спіце. Як не крути, такі беларускі круче скрэпнула. Ну, звычайно, конечно. Антиструс. Андрій Биченко, вітаю. Завжди мені каже, дівчинка золоце, так приємно. Данило Запорожський, вітаннячко. Василь Сокач, а що гэта ви кричите так у моєму чаті? Нічого собі. Ось дозволь гэтым модераторам робити, що хочеш. Ну, кричите, я ж так само кричу. Я жартую. Вуха завянуть. Я їсти хочу. Ну, пробачте. У мяне дзіцёнак, ён сам, я учора рабіла булкі, а ён сёння сам зрабіў цеста, вось ён тут шкрабаў мне стаяў. Ён усё памыў, я гляжу, то бок я люблю, калі кухню адразу прыбіраеш, то бок я не люблю гэта ўсё пакідаць, гэты посуд. Я стараюсь, калі я нешта гатую, адразу там памыла талерку, памыла сковороду і нешта рэшта іншае. Патэльню, прабачце. Украінска ССР. Ён бярэ часы Вялікай Адчыннай вайны. Мыша брат. Тут была оккупація комуняками, так? Короче, сука. Ну, ён трохи падаты, ну што з ім размаўляць? Поэтому, наверное, пакінуць, бо ще більше паче почне піти. Що вам перекласти? Не пошанцевало. 85% мови йде на ура, а решта 15% тендесенди. Ні, коли щось не розумієте, коли ласка звертайтеся, я перекладу на українську. Нема питання. Абсолютно. Нема питання. Я прибрала YouTube чат, тому що у мене гальмує інтернет дренно. Зараз ось спробуємо. Я закінчила і стартанула трансляцію наново. Так, ідемте погуляємо по Україні трошки. Я иду в Украину. Вы ведаете, что у нас есть пароль. Коли я бачу трезуб, я не пробираю штору просто. Я бачу, что свой, и пробирать штору нельзя. Только з вашего погоджения. Что вы маете? У меня звичайный рецепт. Абсолютно. Я беру дрожжи, заливаю их теплым молоком. Яны пакуль там з цукрам трошки бродзіць, я раблю яйкі ўзбіваю. Я раблю цеста, мука, цукар, молоко, масло трошки подтопленое. Вось, пакуль у мяне гуляюць дрожжи,
Я змішую яйки, додаю яшчэ, я вельмі люблю нейкі там, мабыць, гарэхі, такія цукаты. Ну, сёння у нас ізюм і што, курга, да? І грецкія арыхі. Вось. І ўсё. Потым гэта ўсё, ну, трошки дражжам трэба пагуляць. І ўсё гэта смешваеш, разліваеш па форму, духоўку. Всё цудоўна. Всё готово. Але яйкі, калі ўзбіваеце, дадавайце трохі солі, яны такія плотныя будуць. Ви зрозуміли? Я такі слова, що не можу навіть вимовити, і ніби щепане русскоговоряще, сором. А у нас, я сама блитаю, особливо коли я стомилася, я блитаю вельми слово, тому що мені просто вже, ну, вже все. Яке млеко? Яйке млеко. Так, яйке млеко. Ну, давай я вже покажу, що ти зробив. Я веду, що я, дай трошки, ну, так ви торт спробуєте зробити? Нічого собі. Я не робить торт, я ж не веду. Не веду, що це буде. А тут яйки, так? А що? Це ви яйки з цукром збили. Сметана з цукром? Нічого собі. Ну, я не ведала, що я не прослойку роблю. Ну, я ще третій корж вон я не зробила. Ну, то ось такі. Приготували. І яны зробили прослойку цукор з сметани. Тримай. Яны самі готують, я не ведаю, що яны зроблять, але я впевнена, що це буде смачно. Золота дитина, так. А я як Шурик. Повільніше зробити. Ні, ну, звичайний рецепт, це тесто на опари, опарне тесто. Ну, таке. Саме просте, мені здається. По Україні хожу. Бражу в Україну, бражу. Зараз спитаю в українців, ці ведуть, вони що були шляхтичі. Ви що, військові? Привіт, Абрам. Вітаю. Вітаю. Ви розумієте українську? Вольно. Абсолютно. Если я буду с вами говорить по-русски, вы не обидитесь? Ображусь. Ви ж Чому? сидите під українським стягом. Так. А ви військовий? Ні. Бо Я був їм. Я йду зараз у прямому ефірі, тому я завсюди попереджую, що прямий ефір, не матюкайтеся, коли ласка. Не буду, не буду. Все добре? Я з Одеси, мені ну... Все. Шалом Одеса, як каже мій друг. Мені важко розмовляти українською, бо ми тут майже спілкуємося тільки російською, москальською, скажімо так. Ні, давайте все ж таки рідною мовою будемо спілкуватись. Бачите, в мене прапор навіть є український. Бачу, я дуже вражений цим. Тому слава Україні! Героям слава! Живе Білорусь! Живе вічно! Розповідайте, коли ласка, як у вас там з гэтым коронавірусом довбаним, що відбувається? Об'явлен карантин. Ми сидимо вдома, але працюють лікарні, поліклініки, аптеки, магазини продуктові. Угу. Все те ж саме сьогодні було у Піра на стримах. Ён просто його рвало по повній програмі України сьогодні. Ой, як жалко. Ай-яй-яй. Кажуть, ось пощастить нейкай дзяўчыне. Мне так точно пощастило з ім'я. Яны, тим більше, що яны за собою прибрали. Звичайно, видите, яны, як маленькі поросятки, мне покинуть усе. Ми приготували їжу. Що ти хочеш? Пробачте хвилиночку, коли ласка, що? Ти тримай, а ти намазуй, так. О, слухайте, нічого наробили таке цікаве. Я навіть не видали, що я сметану буду з крем робити. Хто навчив? Мама? Не тикай у маму пальцями.
Молодці. Усі кажуть, що ви молодці. Что самое смачное после того, как ты готовишь есть? Талерка. Правильно. Привет. Лучина, вітаю вас. Do you speak English? Ні, але я вільно розмовляю українською мовою. О, це дуже прекрасно. Чудово. А ви А ви звідки? Я з України. Ну, я вже зрозуміла, місце яке. Не ведаю. Мабуть, у мене буде те ж саме. На 6. Ой. Мінус 200 грам. От шока. Привіт. Вітаю. І пішов. Спужалася. Я, напевно, не пужаюсь так, коли я мені що б'ють. А у мене гэтый посуд, він не б'ється, але він з таким грохотом падає. Молодці, все. Біжите. Бо зараз пойду до росіянців. А вони там так лаються, що ліпше ви сидите у комнатах своїх. Андрій, на добраніч, друже. Мені здається, зараз працює добре інтернет. Але, коли буде так добре, я винесу просто собі чат на монітор, тому що мені складно трошки. Кіпр. Нічого собі. У меня сябр есть, и, бывает такое, что он мне звонит и говорит: слухай, полетели в Бразилию? Да, полетели. И мы скайп врубаем себе, Google Map и полетели в Бразилию. Так цікаво завсёды, смешно. Таскаемся по разных краинах, глядим, что там відбувається. Что же это такое, а? Что мені Україну сриває? Просто я бачу, що тільки об'єднається з гэтым, ёсць сувязь, і оп, і злетела. Я в навушниках. А я... О! Слава Україні! Слава Україні! Героям слава! Живе Білорусь! Слава нації! Слава нації! Смерть ворогам! Як справи, хлопці? А? Як справи, кажу? Отак вас. Окей. Сьогодні розповідала своїм сябрам про шляхту. Ведаєте нечто про шляхту, або ні? Я понял. Ну, честно, типа... Мы на русском. На русском разговариваем. Ні, я не розмовляю російською, ви що? Ви ж бачите кольори родних стягов, як я можу москальською мовою розмовляти. Ні, ви можете, це ваші приватні проблеми, не мої. Ну да. Но мы все равно поддерживаем идею. Поддерживаем идею. Ну, це добре. Я супроть мови нічого не маю, але мене трохи дратують ті, хто використовує гэту мову на інших землях. Ось там у мене питання завсёди іншого характеру. А білоруси, я ж ведаю наші проблеми. Тому... Ну да. Я, конечно, прошу вас розмовляти родною мовою, але я ж не можу гэта требовать. Гэта ваше жадание. Хотите розмовляйте, хотите ні. Ну да, у каждого свое. Так. А ось коли мене шукають москалі, і вони заходять у Білорусь, бачать білоруську дівчину, яка білоруською мовою розмовляє, і кажуть мені: а ну говори російською. Вот тут я уже даю таких по бубенцам, що мама не горуй. Белорусский язык, третий по звучанию в мире, типа из красивых языков считается. Кльово, мені подобається. Ви сьогодні другий чоловік, який мені гэта каже. Я надіюсь, на вельми мелодичне.
Яна на ўзроўні украінскай мовы. Украінская вельмі прыгожая. Прыгажэй за беларускую, але таксама беларуская яна Да. вельмі Но именно по меладычная. звучанию, да. Мамка украинка. Так. По звучанию, типа, да, лучше. По белорусскому мне вообще не нравится белорусский. Ну, закинуть его в мусорку, пускай разбавить. Хлопці, ви на Белорусскому не самоізоляції або працюєте? А? Кажу, Что на это мы самоізоляції просто- або працюєте? Не, я честно Сейчас, подожди. скажу только одно. Когда человек разговаривает наполовину на белорусском, наполовину на русском, это некрасиво. А когда, ну, именно чисто белорусский, тогда это красиво. Ну, Щиро Фиг его дякую. знает. Ну. А с нас ты имеешь в виду какой мы, да? Ні, Ну, там белорусы. ні. Я зрозуміла, що ви з Білорусі. Я кажу, ви на самоізоляції або працюєте? Так, подожди, повтори, пожалуйста, потому что ты заедал. На самоізоляції або працюєте? обратно Она заключила. Подожди. Я зрозуміла. Чули, що у Чорнобилі горять ляси знов? А, Да. вчера мы Бачили фотки оттуль? Нет, я не видел. Ну, я слышал, но типа я не видел. Жахлива там Типу, ситуація. Мені здається, вони нам трошки дупу підпалять. Возможно и так. Да, возможно, все это в мире не зря. И коронавирус, это вот все, это что творится, возможно, что это просто не зря. Ну, То есть, типа, эпидемии вот эти вот, Да, вот, да. вот, леса горят, это все просто происходит очень плохо. Ви думаєте, земля стомилася від нас? Конечно. да, конечно. Даже отрицать это не хочу. Ну, так, я Так думаю, оно и вона есть. зараз буде помсти нам віддавати і за нафту, і за газ. Возможно. Конечно, возможно и так даже. Згодна. Потому что живем в яме, как говорится. Наполовину людей в спине. Да, половину людей в свинье просто, Да. типа, с которым даже общаться даже невозможно. Нет, там где едят, там есть тут, там есть тут. Да. Ну, типа, живем как свинарники, потому что, типа... Не, ну мы тоже, Если- можно сказать, и было. Ну, Да, мы тоже как было, типа, ну, выпиваем, но выпиваем, Ой, ну ладно, у вас Да. сучасний білоруський лічильник висить. Що ви мені будете розповідати? Я що, наш державний лічильник газовий не відлічу? От старих. Ну, конечно. Пам'ятаєте, Ну, які конечно. там стояли дури на полкухні? Ну, конечно, да. Ну, типа, не знаю, типа, блин, просто, типа, как вот он сказал, типа, где едят, там мусорят, там и срут, там и ссут, как говорится, ну, просто гадят. То есть, такое... Я гэтага не Да, ну, розумію. не культурно. Это то же самое, что сидеть, ну, себе под ноги плевать и потом просто лично это. Я згодна. Мені так Чому само ви- не подобається. Я не розумію людей, які гадять коли себе. Ось насправді. Ну, штрафы давали нормально. что штрафы давали нормально, там будет. Что такого точно не было. Хотя у нас в Беларуси, думаю, вот, конституция, вот это вот, статьи, вот эти вот, очень много, именно, как это именно называется? Ну, где статьи, как это? Уголовный кодекс, вот. Уголовного кодекса, он самый большой, наверное, там. А что? Ну, вроде уголовного кодекса, там, короче, там у нас статьи, там, типа, много чего ненужного вообще. Нас просто даже по городу, чтобы вы понимали, типа, идти даже курить нельзя. А ви де? Там сразу именно Барановича. Барановича, М. ну, Брестская область. Я ведаю, де у мене у Барановичах там є знайомі. Я їжджу туди регулярно. А ты постоянно на белорусском разговариваешь? Ну, амаль. Я не можу сказати, що 100%, але я використовую частей за все українську і білоруську мову. Я не таке для мене Не, ну, побутове. Понимаешь, надо язык все равно поддерживать, потому что мы начинаем забывать свой язык. Ну, мне сложно. Мне сложно на белорусском, если Мне общаться, тоже мне будет это очень сложно. И в этом и есть и минус. Украинцы, как сказать, ну, они держатся за свой язык. Вот это вот и есть хорошо. Да. Ну, я вам Даже не хлопці, надо так забывать скажу. и корни. Я сьогодні, мені за амаль 10 год адукації, тільки 52 години це була білоруська мова. 52 години за 10 год. Блин, это достойно. Ні, я просто Ну, кажу щас, про те, щас, що щас, білоруську я- мову, на жаль, Просто- її не викладають. І я коли вчилася у школі,
Мне ніводны настаўнік не сказаў, што яна прыгожая. Заўсёды гэта, ведаеце, такія твары былі: ой, опять гэту беларускую мову трэба выдаваць, выкладаць. Ой, як вы мяне задаўбалі з гэтай беларускай мовай. І вось яно падавалася ўсё так, ось так. І я памятаю, я ў школе яе просто люта ненавідзела. Я не разумела, на халеру яна мне патрэбна, гэтая беларуская мова. Але калі я яе пачула, я пачала, у мяне сяброў багата, хто размаўляе беларускай мовай. Ну, слухайце, я ставіцца да яе зовсім па-іншаму стала. Ну, зовсім. Вось, ну, на 180 я разгарнулася да мовы. Я з задаваленнем размаўляю на ёй. Таму спрабуйце. Вы вельмі хутка яе дастанеце, паверце мне, вельмі хутка. Месяц, і вы будзеце, ну, вольна размаўляць. Не, ну, честно... Ты и польский лёг язык? Польский все легко Ну, учится, больше. просто... Мне это лично не нужно, что мне и на русском нормально. Я уже просто пример. Слухайце, ну, давайте так, умоўна, я не кажу, што я зараз буду гэтую тэму разганяць, але умоўна зараз палае Донбас на тэме мовы, разумееце? То есть ён палае не таму, што Ну, там да. людзі дрэнныя былі, альбо там адзін на аднаго напалі хто-то или што-то зрабіў. Зараз Донбас, гэта, вось у іх расіянцы, яны зачапілі адну адзіную тэму. Гэта моўнае пытанне. І яны з вайной прыйшлі туды, разумееце, ратаваць нейкіх умоўна рускаговорящих братьев. Россия это империя, а империя надо расширяться. Ну, Я говорится, разумею. Россия это империя, а империи нужно расширяться, просто, ну, делать свои, вот, Правильно, короче, коробочки. хлопцы. І калі яны сюды прыйдуць, у мяне за плячыма сцяг наш родны, вы яго ведаеце. БЧБ гэта наш, і ён яшчэ павернецца, я ўпэўнена, яшчэ ён будзе на дзяржаўных установах развівацца. Я не пра тое кажу. Але разумееце, калі людзі вельмі шмат часу выдзяляюць не роднай мове, прыйдзе акупант, якой скарыстуецца гэтым, і ён прыйдзе, вы будзеце казаць: не, я хочу жыць у незалежнай Беларусі, а ён будзе крычаць: як ты размаўляеш расійскай мовай, я прашу цябе ратаваць. І ўсё. І разумееце, і ў гэтым сэнсе гамон. Ну да. Я не кажу, што дрэнна ведаць іншаземныя мовы. Але іншаземныя мовы, яны для мяне прыватна зараз, я калі кранулася ў украінскай сітуацыі, беларускай сітуацыі, для мяне яна зараз дамінуючая, таму што я ведаю, што гэта моя зброя. Расіянец мяне не разумее. А вось я яго разумею. Таму я не навязваю свае думкі, але я заўсёды беларусам нагадваю, дамінуючая мова павінна быць беларуская. Таму што ўсё-такі расійская гэта замежная мова для нас, не родная. Таму, ну, мабыць, я стану для вас прыкладам прыгожай меладычнай мовы, вы да яе звернецесь, мабыць, будзеце слухаць музыку, мабыць, будзеце нешта чытаць, у нас, ну, вельмі творы цікавыя ёсць, можна пачытаць. Снич. Ну, вот музыка. Снич. Это как 3 черепахи, ну. Сничка моя. Ну, я кажу, ну, для мяне прыватна гэта важліва, таму што я ведаю, што калі кранецца пытанне, яны зачэпяцца за адзінае, за мову. Усё, ім больш ніякіх казырод не трэба ў рукі даваць. Просто. Да. Яны ж уже хавальнік адкрылі свой, разумееце, чи ні? Не, Яны есть толькі на чакаюць. белорусском надо одну песню. Вот, 3 черепахи, ну и все. Я дрэнна чую. Знаете, Если не коли раптом отчуешь коммунальные пахи и жильцо тебя возле петлю, вот это вот. задумеешь, что Да и что, и все, и что. Ну, Ну, это такое, просто песня, которую знаю. ну. ранейшему. Таму Потому все, что на белорусском знаем, такое. гэта не складана, паслухайце не скіз. У іх гэта гурт цудоўны, ён спявае і расійскай, і беларускай. Паслухайце гурт не скіз. Паслухайце родных край Міхалок, спецыяльны спеў, вельмі прыгожы. А полк? Фолк? Міхалок наш, ляпісы, ну зараз бруто. Нет. Ну. Ну, стары Ольса, калі этна музыка, ну, до душы сяда. Я кажу вам, вы просто, ну, па-іншаму себе адчуваць будете, поверьте мне. Я таксама, як і вы, ставілася да гэтай мовы, на халеру нам не патрэбна гэтая мова. А зараз, ну, нават думкі такой няма. Я яе просто, я яе вельмі паважаю. Все меняется, все меняется. У каждого свое, типа, понятие и
дали мировоззрение. Забыл. Ну. С этим мировоззрением каждый свой. Ладненько тогда, короче. Да, Приятно было побягу. пообщаться. Давайте наступний Ну, раз ви пойдем мені хоча б дальше. привітання скажете білоруською і почнемо розмову, коли я вас побачу. Добре, хлопці, мені подобається, справжні білоруси. Да. Как говорится, до побачення. Дякую. Живі До Білорусь. побачення. Ну, до свидания. Я по Україні гуляю, мало білоруса. Девушка, можно письмо показать вам? Гальмує у вас інтернет. Єши і реха. Зачем? Давайте з вами трошки. А, Хелен, це ти не хвали, бо весь чат нам нападуть. Чого вони на вас нападуть, Андрій? Ні-ні-ні. Ні-ні-ні, ви що? У нас дружній чат, і все добре. Всі своє. Ой, слухайте, я так давно з вами не була. Всі до Хелен на каву. Ну, я б вас з задоволенням запросила, але ви ведаєте, що межа зачинена, тому пробачте. І торт. Так. Хелен, вам хоча б достанеться. Данило, я вам зараз розповім. Я вчора робила булки, і поки я з вами бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла, вони зробили рейд у кухню, забрали всі булки, і я така вночі, я вже допивала каву, і я думаю, ну, я нечто поїм там, ну, нечто, ну, трохи підкрапитися, тому що я ж шмат булок зробила. І у мене дві талерки, там, видите, тільки кружечки засталися, там, де цукрова не попала, як воно називається, боже? Ну, ви зрозуміли. Посипка цукрова. І я така, алло, а де мої булки? А сьогодні зранку я прочинаюся, мені дитину булку шамкає. Я кажу, де ти взяв, хомяк? Де ти їх сховав? А вони від котів, від собак сховали у хлібницю, крити, кажуть, що щоб живёлины не добралися до булок, вони їх поховали. А я вчора така обурена була, думаю, я стільки наробила. Я засталася, слухайте, голодна, і пішла ні з чим спати. Ось пощастить некой дівчині. Так, мабуть, це рулетка перегружена, мабуть. Ви поламали рулетку. Я не ламала рулетку, Василько. Як я можу нечто поламати? Мені золоті руки, ви що? Так, що у нас тут? Я вважаю білоруську дуже гарною мелодичною, не гірше українською. Вони схожі, але є свої особливості, спільні корені. Я коли починала вивчати білоруську мову, ну, як вивчати? Я почала її користатися. І я вельми шмат слов взяла з української мови. Але в українській слова мягчей, вони мелодичні трошки. Тобто українська мова, вона ж все-таки така, більш м'яка. А білоруська, вона трохи з польським відгуком, і вона, ну, складаній. Польська вона зовсім така дебіола для мене, тобто не складано нею розмовляти, тому що це пшин, цінь, тобто, ну, не працює речовий апарат. І білоруська, вона ось так само спочатку була складана, я некоторі слова вимовляти не могла, тому що, ну, мені просто, ну, артикуляція не дозволяла. Зараз вольно, тому що я вже привчилася, все добре. Хочу відмітити реакцію співрозмовників, яка інколи переходить під подиви до захвату, коли Хелен розмовляє по-білоруськи, але перші секунди, хвилини це точно. Так, захопляються, є таке. Саме поняття, а не назначення, імперія жива експансія. Так, Олексій, там, ну, хлопці. Друг мама Владимира, кокетка. Гэта меня хто сьогодні з віп-зони на лавку запасних посадив, а? Ах ты ж зрадник. Я тебе сказала, помста моя буде страшенна, я тебе обіцяю. Олексій Паутіна, то походу тюремна. Одна цікава то Паутіна. Так. Треба робити заначки булочок. Так. Я вважаю, що не діалект білоруської мови. А росіянська мова, вона складана сочиненная, тому що вона увогуле, є канал, коли я не помиляюся, Русь Україна. Ви, ну, повинні ведати його.
Ён вельмі багата распавядае, ён звяртаецца да дакументаў, то бок ён распавядае, што Беларусь, што была Масковія, адкуль, як яны паміж сабой канфліктавалі, адкуль мовы браліся. Вы ж разумееце, сама імперыя, яна фармавалася з нямецкіх гэтых прыязджалі, Кацярына яна ж немка, потом ангельскія. Увогуле у Петра, калі не памыляюся, ён же ж увогуле не нагуляны. Там нічога свайго прыватнага, яны і цягнуць нашыя гісторыі. Я ж кажу, яны да беларускай гісторыі проста яшчэ не звярнуліся. Вось калі яны свае вочы на беларускую гісторыю накіруюць, вось нам тут мала не пакажацца, таму што я ж кажу, яны будуць валодаць усім. Яны і іх князі, і каралеўскія, і каралі Польшчы будуць іхнія, і нашыя князі будуць іхнія, і Вітаўт стане расійскім адразу, то бок, я кажу, насправдзе, яны яшчэ проста, тэма Беларусі, яна закансервавана. Калі яны гэтую кансерву ўскрыюць, гэта будзе проста жах, проста жах. Я ўжо дзесьці там, ведаючы, што метадычкі аднолькава працуюць, і гледзячы на ўкраінскую сітуацыю, я прыкладна ведаю, што яны будуць рабіць. Алексей, ти ж я кажу, ми бачили трішки, як почала ліпше розбиралася. Я трошки згубила сенс вашої розмови. Як ви побачите, я ліпше розбиралася. Я не ведаю, коли цікаво робити, я насправді, мені тут багато листов, я просто, я ж не буду сидіти і читати вам історію. Так, нечто вибрала. Самое такое зацікавленное. Потрошку можно подсчитывать. Я с задоволением это буду робить, потому что я сама, я ж кажу, я зараз для себе знайшла вельми кльовий артикул. І наступного разу, мабуть, я його частково зачитаю, тому що ён сучасний. І сайт, на яким я брала, гэта Гісторыя Бел. Гісторыя Б, пробачте. Ён такой, я бачу, що ён такой, з здоровым глуздом, то не пропагандон ТВ, гэта вельмі цікавы. Вечір добрий, Дані. Ви зараз в прямому ефірі, тому вибачте, якщо щось буде не так. Ви є в посиденьках наших українських блогерів постійно? Так. Так, дуже приємно. А скажіть, будь ласка, щоб наші друзі вас могли бачити, чи може прибрати шторку, тому що я вас тримаю під шторкою. Ні, можуть бачити так. Прошу. Окей, дякую щиро. Як вам наші посиденьки? Дуже подобається пан Василь, так? Пан Анатолій з вами є постійно. Так. Анатолій Іванович останній раз вельмі цудовний ролик зробив, ён з одним з жихаров, з Донбасу робив ролик, і он там амаль гадзіну ідзе. Можете поглядеть, вельмі якасний. Калі на Анатолій Іванович на Сайгон, Анатоль Сайгон, вельмі добра зробив. Я глядела, складана было, але увесь поглядела, тому що чоловік, ён ад сэрца гэтую гісторыю адрывае просто. От хотів вас спитати, бачите, у нас в Україні наша влада в карантині, так? Так. І вони навіть не дозволяють ходити в лісопарки, буквально гуляти, діти не мають права гуляти до 14 років без батьків. У вас немає таких? Ой. У нас сьогодні наше усё сказав, що білоруси опустили руки і навіть не хочуть выздоравливать у лікарнях, розумієте? У нас увогуле гэтай теми і сказали, що ті, хто розносить фейки, то бок я, мабуть, інші блогери, або люди, які розповідають нейкі речі, нас будуть отлавливать по одному і карать. То бок, за що не ведаю, але знайдуть за що. Сенс не ў гэтым. У нас ёсць абмежавання, але яны носяць, такі характар, хочаш рабі, хочаш не рабі. Калі не зробіш, ты за гэта адпавядаеш, таму што мы цябе, як бы папярэдзілі.
Вось і ўсё. То бок на сябе дзяржава адпавядальнасць за тое, што могуць загінуць людзі. Яна не бярэ. Вось і ўсё. Ну, але наші адвокати от зараз заявляють, переважно всі, які протоколи були складені, за те, що ти маску не носив, що ти ходив гуляти без маски, суди скасовують. Бо це незаконно. Бо є в нас Конституція України, коли ти є вільна людина, ти маєш право гуляти вільно. Разумееце, гэта прыватна да кожнага павінна ў галаве сядзець, што гэта проста небяспечна, ну, не толькі для цябе, але і для іншых людзей. Я стаўлюся для сябе, я распавядала ў сваіх стрымах і ў іншых. Я не баюсь сама захварэць. Але я баюсь стаць вот тым каталізатарам для чалавека летняга альбо цяжарнай жанчыны. Яна згубіць за мяне дзіцёнка, мабыць, і сама можа загінуць. Разумееце, то бок у мяне, я стаўлюся да гэтага, што я магу камусьці зрабіць, ну, такую бяду ў сям'і. Я гэтага больш за ўсё баюсь. Таму мы учора з дзіцёнкам кулі так вылецелі ў краму, хуценька купілі, вельмі хуценька, мы, мабыць, 10 хвілін не прабылі ў краме. У мяне ў яго пальчаткі, маскі, то бок мы бабулі яшчэ рабілі фота, што мы полностью апранутыя, што мы нікому там ні да каго не кранаемся. І ў той жа час на касе сядзяць людзі. Маска гэта, ну, прабачце, пальчатак няма. Кранаешься гроші, кранаешься продукти. Разумееце, гэта прыватная гісторыя кожнага. Панікаваць не трэба. Калі ты да сябе ставішся з павагай, і ты не хочаш захварэць, ты ўсё будзеш рабіць для іншых людзей, тое ж самае. Вось і ўсё. Гэта моя філасофія. Я так бачу гэта. Ну, у нас, от, я проживаю не в самому Львові, а біля Львова, місто Винники. Угу. І от у нас є госпіталь, величезний госпіталь на 600 і навіть, може, до 900 місць можна. Це госпіталь інвалідів війни, інвалідів репресованих і наших атовців. Він був місяць тому повністю звільнений від всіх хворих і почав приймати у п'ятницю, вже після обіду, коронахворих. Моя дружина там працює, вона була в бригаді записана, які мають приймати оцих саме хворих, що з коронавірусом. Я зрозуміла, а ці ёсць у іх забеспечення перші ось, ну, окуляри, пальчатки, маски, яны забезпечені повністю, альбо у їх так само? Так, є. На 3 тижні. Забезпечені на 3 тижні тими костюмами, масками, окулярами. Ну, є маска, і ще така зверху, як, і що, траву косять. Я ведаю, ми збираємо такі штуки. Тому я ведаю, просто ви кажете, пластмасова така основа, і на її пластиковая. На 3 тижні, наразі на 3 тижні. Так. Так. Наразі на 3 тижні забезпечені. Так. Я кожен день розмовляю з Тернополем, там вельмі складана ситуація, до їх не дійшла допомога, там лікари увогуле працюють, ну, пробачте, у тим, що було. Просто у тим, що було. Особливо Монастирський район. Ну, проблема у нас. Так, кажіть. Пропадає зв'язок щось між нами. Ну, гальмує трошки, ёсть, так. Я буду мовчки сидіти, ви кажіть лепше. Не забезпечено у нас, по-перше, тестами коронавірусу, які роблять. Людям відмовляють постійно, не хочуть проводити. Вже в крайньому разі, коли в тебе температура і показав тобі рентген, що в тебе є проблеми з запаленням легень, тоді аж проводять коронавірус. Ну, той тест. Приватні лабораторії хочуть за це 4 тисячі гривень.
Попросити цей тест і це. Після чого, як вони навіть тобі пройдуть той тест, вони тоді мають повідомляти вже владу ніби як, і тоді людина йде на самоізоляцію. Не то, що на самоізоляцію, вона вже тоді її мають ложити в лікарні, а ті, які з нею спілкувалися, йдуть на самоізоляцію. І родина, родичі йдуть на самоізоляцію. І тоді бачили, ті, що були ще місяців пару тому, коли з Китаю привозили літаком тих, що люди виїхали, у них вчили спочатку везти у Винники. У Винники якраз, де я проживаю. Але люди тоді буквально повстали проти того. Але це чому повстали? Бо приїхав замісник обласної ради і сказав, що ми проводимо навчання. Ми всіх хворих вивеземо з госпіталя. І все. Ну як таке може навчання бути? Після того моменті наші, мої мешканці виступили, прийшли туди і виступили, кажуть, ми проти того, щоб туди когось везли. Бо не може бути, щоб завезли, там, припустимо, 40 людей, а вивезли 600 з госпіталю. Після того їх повезли в Нові Санжари, Полтавська область. Тут не дали їх поселити. Ну, я розумію, з одного боку і критика йшла, і з другого боку порозуміння тому, що вас не попередили. Гэта ж так тихо было зроблено. Але ведаеце, што больш яшчэ абурвае? Пасля Санжар, колькі яшчэ летакоў прыляцела, і ўсё, і цішыня просто. Уладзе ўжо няма ніякага, просто прыляцелі, памерылі там тэмпературу. У нас тое ж самае. Да лямпачкі просто. У нас прыйшла навіна учора. У нас у аэрапорце, вось сёння, уже 14, 13, 12 числа пачалі мерыць тэмпературу ў аэрапорце. Ну як? Ну як, прабачце? Гэта вось так ставіцца да людзей. Нормально людей. Таму, Показували навіть, до речі, дивився Іспанія і Франція, кордони. І вільно відкриті. Люди їздять. Хоча там смертність дуже велика. Так. Але вільно їздять. Жодного немає обмеження між тими державами. Тому що гэта єврозв'язок, розумієте, їм там, їм складано, тому що зараз падає економіка, яны зараз, мне здається, навіть яшчэ і не ў пікі. То бок яшчэ будзе пік захворвань, тому що зараз трошки, ведаеце, карантин трошки приб'ють, то бок дазволяць гуляць, а іспанці і італьянці не ж такі, ведаеце, шалёныя трохи. Їх тільки випусти з дому, все. Тут же почнеться кафе, парки, адпачывалкі, яны звыклі так жыць. Тут, на мой погляд, іх у гэтым звінавачваць вельмі складана. Калі дзяржава дазволіла, значыць, яна дазволіла. Калі ўвелі гэтую чырвоную зону, ніхто ж не сказаў, што ехаць нельга. Ім параілі не выязджаць. І ўсё. І яно навалам і пашло, але гэта менталітэт такой. А нашыя людзі увелі жорсткі карантин у вас. І што? Звоню до сваёй сяброўкі у Кіеў, кажу, як у вас там карантин ёсць, няма. Яна кажа, Алена, поўна на пляцоўкі дзяцей, поўна, з бабулямі, з дзедулямі, да лямпачкі. Вось просто да лямпачкі. Разумееце? Таму, наші кажуть, це влада нас провіряє. Вона хоче провірити, чи ми будемо слухати їх, чи не будемо. Якщо ми будемо слухати як раби, вони нам ще інші репресивні дії почнуть робити між нами. Але я йду в ліс собі, я вільно йду в ліс. В лісі я не заражуся вірусом. Я не заражуся вірусом на річці чи на морі. Ну так.
Десь це ж не може бути таке, що ти не можеш ходити гуляти. Бо вірус це є, передається від людини до людини. Він існує тільки в організмі людини Ну, звісно, так. і розвивається тоді. Так, безумовно, не спілкуватися подальше, а я йду лісом, я дихаю, я вигулюю, не то ж гулюю, йдемо гуляти з дитиною чи з дружиною. А то, що вони говорять, що не можна говорити, це і неправда. Ну, я так розумію, що ну, ви чого приватно ви- так. стремитеся, ну, тобто ви тримаєте свій карантин, обмежування від інших людей, правильно? Так. Я зрозуміла. Я беру маску, йду в магазин, їду в магазин, закуплю товар і приду додому. Я зрозуміла. Ну, поглядим, що далі будуть. Кажуть, що є ще, ну, прикладно 1,5-2 місяці. Але кажуть. Але я нікому не Ну, довіряю. Я закінчував університет ветеринарної медицини. У мене була там вірусологія, мікробіологія, я трошки то вчив і знаю. І це. У нас, до речі, викладач був такий цікавий, він же був старий на пенсії, але він же тоді випив, так розмовляв, ну, просто як, що вони робили з тим, зброєю біологічною. Він же тоді в Союзі працював, але він вже тут, це був рік 99. Це вже незалежна Україна була, але він же то міг вільно говорити, що вони витворяли з тою зброєю, як травили вони Афганістан тоді ж. Ой, жах. Ті села аули. Вони кажуть, висівали той бацилу Сибірки, кажуть, гинуло в моменті все. Навіть птахи, які не хворіють Сибіркою, і ті вмирали. Жах. Отака була зброя, то тоді Радянський Союз виробляв таке. Ну, зараз поглядим, що тут буде відбуватися. Але, ну, що робити? Єдине, що Так. Це чисто моя думка така. От цей коронавірус, він пішов десь з тих країв. Росія, Китай. Історія потім усього це по полках. Це мутація. Мутаційний вірус. Я згодна. Мені здається, там не просто вуші торчать, а вже і хвост показується. Тому, але ж ви ведаєте, нас там нема, це не ми, і увогуле усю решта, яны ж до останнього часу будуть однекватися, навіть коли яны і повинні. Тому це така нація, я кажу, я зараз з білорусами розмовляла, не вірте ніколи їм, ніколи, ні одному слову, ані в одному. Своїм не довіряйте, а це так увогуле. Москалю вірити не може ні. Згодна. Добре, побігу до москаля вже тоді. З вами закончу приємну бесіду, вже з України не пойду, мабуть, не нарвалась на древну таку бесіду. Завсюди скончую країну на добрій такої гутерки, пригожій, розумній. Тому вельми приємно було вас побачити. Бережіть, коли ласка, себе, не хворійте. Скоро все скончиться і побачимося. Мабуть, Мене Остап звати. Остап. Чудово, я буду знати. Так. Дякую вам. Пан Остап, ще побачимось. Добре, Всім хлопцям передам від вас за привіт. Слава Україні. Героям слава. Хай живе вільна Білорусь. Дякую, живі вічно. Добраніч. Добраніч. Ну, яка приємна людина, подивіться. Чудово. Так, щодо забезпечення, я бачила, що забезпечують зараз я буду ще дзвонити волонтерам, тому що останній раз ми допомагали Монастирський район. Коли правильно кажу, я можу билитися, тому що я перекладала білоруську мову. Так, туди фонд Петра Порошенка накерував, і туди накерували, зараз будуть накеровувати коли я не помиляюся, Львовську область, Тернопільську область, туди допомога пойде, тому, Івано-Франківськ мають забезпечити. Я вельми сподіваюся, що так і буде.
Мені зараз, ось повірте, усё роўна хто дапамагае. Петро Олексійович, або гэты Ляшко, або Юлька, мне ўсё роўна. Таму што там гінуць людзі. І хто дапамогу дае? Я зараз, я просто бачу, што ёсць дапамога, і мне лягчэй становіцца ад таго, што прывезлі акуляры, што прывезлі пальчаткі, прывезлі вопратку, таму што калі астатні раз я размаўляла з валанцёрамі, з гэтым вельмі складана было, вельмі. А гэта лекары, гэта дактары, гэта медычны персанал, які абслугоўвае. То бок, таму хто б не прывёз, шчыры дзякуй. Вы ратуеце жыццё. Так, што? Пойдем подпалим трошки. Мы ж не можем с вами не подпаливши комусь дубку пойти спать. Что это такое? Это ж не по-нашему. Где мы? Кіт з сокирою вітаю. Вітання вам, Олена з Львівщини. Вітанечко щире. Івіка, нічого собі вітаю. Бачила, на Афганістан скидали чуму і дефлоранти, які вбивали посіви тварин у В'єтнамі. Американці так знайшли лісові поля і джунглі, щоб там не ховались партизани. Коли хочеться допомогти забрати нас національному природному. Сьогодні у Європі природний газ Росія продає по 80, Нівашей за 90, за 1000 кубов, а ми платимо 127. Тому що що? Тому що плановая долбаная экономика. Вось і ўсё. Яна не рынковая. У нас нема переарыентацыі. Разумееце, вось в гэтым сэнсе кітайцы, яны за паўхвіліны развяртаюцца, кажуць: ой, тут цана лепшая, мы пашлі туды. Я не могу сказаць, што іх вольная эканоміка, ніфіга не вольная. Але ў гэтым сэнсе яны юркія, вельмі юркія. Івіка, людина, у якої в голові з Каріна і з Биковим пишуть вірші в Пітері, говорить про психоз, це викликає істеричний сміх. Джекс, можна було це не казати публічно, мабуть, інформація б не докатилась до всіх. Так, у Італії таке життя не життя. А я не так, у Італії там, у Італії є сябри, вони кажуть, ми звыкли так жить. Нас ніхто не папярэдзіў, што гэта будзе адбывацца вось так. Ведь асноўная хвыля яна пашла пазней, калі ўжо пачалі яны раз'язджацца па родных, а гэта ж дыаспора цэлая, там сямейныя кланы збіраюцца, па 20, па 30 чалавек. Всё. Василь, звиняй, ты дружи выкладкі щось. Украина МОЗ паведамляе, малайцы, згодна, а мы не паведамляла, што коронавірусу няма, усе гарэлку, трактор, все як мы любім. А тыя хворыя, якія зараз у лікарнях ляжаць, рукі апусцілі, не хочуць лікавацца, што ты будзеш з імі рабіць? Ён вышэй Бога зараз стаў, ён сказаў, што ніхто ад коронавірусу не памрэ. Я кажу, я сёння нават каментаваць не хачу. Дык усе ведаюць пра скрыну ў Піцері. А скрына-піцерскі стаіць у Менску, помнік, вы што, не памятаеце? Чым пытанне? Калі нацыянальнай бібліятэкі, Google Maps забіваеце, ідзеце, нацыянальная бібліятэка, там скрына-піцерскі стаіць помнік. Усе беларусы ведаюць. А што? Баба Жуля крышуе ламбарду, то нехай його ділять усе жирові спасть. Яны не будуць нічога выдзяляць. Нічога, ад слова зовсім. Ім гэта не трэба, ім гэта не цікава. Яны ашкурыліся ўжо. Ім усё да лямпачкі. Яны блюдуць выключна сваё здароўе. Мне здаецца, некаторы час, што яны нават не думаюць, што будзе адбывацца з дзецьмі, з унукамі. Вось, разумееце, сучасны хапун. Тут зараз шматок адкусіў, і ты такой вялікі дзеяч, ты ў палітыкі мегамах, ты такой шматок адкусіў. А што будзе далей, іх увогуле не турбуе, а не на одну хвілінку. Але самае клёвае, я ж кажу, я не памятаю, казала ў сваіх стрымах, не казала, я зараз з задаваленнем смотрю на Маскалёў, таму што ім трэба лікавацца ў сваіх лікарнях. Просто. І вось не дадаць і не адняць. Вось якую яны медыцыну зрабілі, вось з такой яны зараз нос к носу.
На Москве Россия не заканчивается. Идем по России. Прихильники, выходите в сетку. Украина, не знаю, что это. Витаю. Не Украина. Беларусь. И Беларусь. Что за плавие? Я вас не чую. Ну, слухайте, купите вы нормальную китайскую гарнитуру. Ну, кольки можно просить? Ты голос снимает видосы, Я вас не чую. Да. Не чуешь? Не чую, гальмуйте. Интернет еще Почему? китайский купите. Это не у меня гальмує. Я бачу, у меня трансляция йде ровно. Только мені нечто крутить телефон, зараз я, мабуть. То я боюсь загубить свой чат. Слухайте, давайте я спробую зараз. Я трохи погальмую, але я хочу чат вынести. Зараз уже година ночи. Я хотела бы вынести чат у агульне окно, тому що мені трошки складно вас з телефона читати. Ми ж зараз будемо підпалювати, і я хочу вас бачити. Хвилиночку, я свою трансляцію зараз умикну. Новий вийшов. Зараз я говорю, по хвилиночки, коли ласка, я винесу чат. Зараз пляйся. Так, покуль грузится. Ну правильно, кто сейчас Юру пустит? Баба Жуля. Пані з косою символічно. Не кажіть. Тільки українці говорили. Я навіть не здогадувалася ось таке порівняння зробити. Але так, трохи є. Я не знаю, як я не тримаю це при владі, розумієте? Після такої кількості косяків, після такої кількості війна, і люди залишаються при владі, ну як? Ну як просто як? Ну що ти? Зараз я ще забаню кого? Джекса забаню зараз, бо у мене гальмує так само тут інтернет. Що ти будеш робити? Зараз, полхвилиночки. Я, конечно, б вам музичку включила, мені здається, це не цікаво буде зараз. Не актуально. А ми тут інтернет. Що ти будеш робити? Зараз, полхвилиночки. Покажи, що ти там зробив. Я, конечно, б вам музичку включила. Нічого собі. Ну давай, чіпляйся. Ні, мені здається, не буде триматися так. Ні, зовсім гальмує. Ні. Сябри, пробачте, але буду вас у телефоні глядіти. Зовсім там дренно. Все зовсім дренно. А, ну вот. Свежий первый. Лукашенко гарантуя. Пусть даже не переживает, никто от коронавируса в нашей стране не умрет. Я публично об этом заявляю. Это мое твердое убеждение, исходя из анализа не только прошлых лет. Ну, грустно, что могу сказать еще. Ну що ще додати? Нема чого додавати.
Прихильники? О, Вітаю. отлично. Здорово. Ви мой прихильник, ні? Ну, о чем еще раз по нормальному языке можно? Тут то же самое сказать. Без визга. О, прихильник. Вітаю. Здравствуй. Прихильник. Здравствуй. Що, розуму не хапіло, Здравствуй. приїдете у Білорусь? Розуму не хапіло, приїдете у Білорусь? Еще раз, пожалуйста, здравствуй. Я ж сказала, привітання. Можно не хрюкать, просто сказать что-нибудь. Я ж сказала, привітання. Поприветствовать как-нибудь человека. А що вас так колбасить від мене? Поставте. По-человечески. Що Можно? вас так колбасить від мене? Да, вообще не колбасит. Это ваша тема такая. Колбасит. Купите китайську нарешті гарнітуру. Ви зі своєю російською зачкою нарешті сама собі чую. Тебе здоровья желаю. А я вам Я не тебе жадаю. здоровья желаю. Не жадаю вам здоров'я. Здравствуй. Не жадаю вам Здравствуй. Купите нормальну Здравствуй, китайську желаю тебе гарнітуру, здоров'я. тоді буду з вами Видишь, не розмовляти. слышишь, Купите не нормальну, понимаешь. тоді буду... Сама собі чую, жах. Ой. А ушами можете, не? Ну, чтоб так з вухов. Что? Что ушами? Кажу, каб з вухов пошло, не? Не умеете? Не умею. А что так? Ну, как-то я не обучил этот навык. Спробуйте. Вам у цирки будуть гроші за ГТ платити. Солнышки. Нема прихильників, розумієте? Але я не завтра зранку з'являться, не побачать, вони на мене підписані, мені так приємно, слухайте, я не можу. Мені це так радує, я зранку бачу повідомлення, але я не моїми модераторами вже видалені, тому я тільки ошметки такі бачу, то в окно. Підписані на мене, заходять, глядять. Привет. А що ви це мені в очі зачиняєте? Понял. Я вас не чую. Что у вас такие проблемы с россиянской гарнитурой? Я не могу понять. Не чую. Что с звуком сегодня? Нормальный, добрый звук. Я вам я зараз покажу вам. У меня на 100% звук стоит. Я их не чую. Ну это ж заразия, задиди. Димон пришел. Что ты меня? З вип-зоны достал запасной лавки з запасних, альбо ні? Говорим. Давайте до 20 хвилинок і пойдем, тому що вже поздно насправді, треба спати, відпочивати. І я нагадую, ще мені ніхто донат так і не зробив. Сьогодні. Я пану Василю відправлю стільки, скільки заробила. Що вам? Жалко 10 гривень на каву Лені? Каб Лена могла працювати. Бачите, сьогодні без кави, без гарбати, без нічого сижу з вами. Привет. Привет. А что вы тут? Откуда? Я из Беларуси. Я побегу далее. Не, здекваться над человеком обмежованным я не буду. Нават у гэтым сэнсе я застаюся чалавекам. Привет. Вітаю вас. Как дела у вас, девушка? Все добре. А? Все добре, кажу. Слухайте, а где это вы так Нормально, знаходитесь? да, Некие клетки. Что это такое?
Вы белорусский разговариваете, что ли? Девушка, я вас не понимаю. Как-то. Слухайте, ви такі цікаві. Ви зайшли у яку країну обрали? Какую Украину? Ви в Україну йшли? Нет. Ну, а куди? Вы из Беларуси, Я з да, Білорусі, девушка? так. Білоруська дівчина. Розмовляю з вами білоруською мовою. А скажите, пожалуйста, как белорусский номер надо набрать с России? Я не ведаю. Я ж не на Росії. А? Я ж не на Росії. Откуда я веду, як набирати оттуль? Не, мне дали белорусский номер, да, с России как надо набирать, не знаете? Я не ведаю. Не, У я вас побегу код? далее, россиянцев Какой-то шукать. код? Не, я не ведаю. Я, напевно, дзвонить у Білорусь. Довідатися, як треба дзвонити у Білорусь. А я не ведаю, що там було. Ніякі клітки, ви ж бачили. Ніякі клітки, не зрозуміло що. Слухайте, а ну, дайте я, мабуть, покуль тренділа, я все пропустила саме цікаве. Зараз почекайте, ми звернемося до одної цікавої сторонки. Я покажу, скільки ми зараз з вами відправимо пану Василю. Ну не зараз, а мабуть і зараз відправимо. Вітаю. Який сумний росіянець. Чё? Сумний росіянець, скажу. Ясно, я побегла далее. Зовсім сум. Что, нафта подешевела? Грошей нема. Сумуете? Бывает. Зараз, хвилиночку. Я хотела бы поглядеть, что там у нас. Что там у нас? Что там у нас? Пригожусь. Есть? $547 гривен. Ай-яй-яй. Все, ображусь на вас. Херенка. Ельмар, вітаю. А, сьогодні, до речі, Адільджана глядела, ролик ён виклав. Один хлопець, Адільджан, это Казахстан. У меня в описании есть посылание на его канал. Сябры, підтримайте наших казахстанских сябров. Алга Казахстан. Глядела сьогодні ролик, де яны розповідали, як знішують, ну, не знішують, а амаль знішують за рахунок Байконура, ось які там ёсць стаіць, як абяцаюць яны знішчыць Казахстан. Як Лімонаў марыў про то, каб іх знішчыць, як там ракеты гэтыя рвуцца, якія, ну, вы ж ведаеце, што там пра якасць ракет можна толькі марыць. Ось, а гэта ўсё на Байконуре рвецца, а ён знаходзіцца дзе? У Казахстане. І то бок, ну, такім чынам. Колькі табе год, што ты ўжо паліш? Ты разумееш, што ця піпетка не вырасціць? Капец. Кажу, пипетка не вырастить. Ты бачил, кольки тебе год, а ты уже палишь. Малолетки. Дякую. Дякую вам, щиро. Ось сьогодні у Алены будет добрый настрой. Все. Мне уже задонатили. Можно уже идти далі по рулетці. Мотивація есть. Але ще 5 хвилиночек, мабуть, 5-10 хвилиночек там як пойде. Лимонов тепер, а хто їм поважає тебе? Жирик же ж, я ще застався живой. Гэты. Что, не смешно? Чего не смеетесь? Сергій, щиро дякую. Щиро дякую. Щиро дякую. Все, я вже задоволена. А то ну що, говорит, я працювала ж просто так. Нет, не серьезно.
Зараз я москалю трошки попалю. Ты ж покажи груди, бля, по-братски, так уже, бля, дрочину какой-то сегодня. А не по вилазі, ні, нічого там. Чого такі тупі? Не, ничего не вылазит. Чего такие тупые? Не, ну то, что шклянка, то, что на бутыльке сядите и не злазите, это я ведаю. Мне просто, коли вы прочитаете у Википедии, что такое эволюция и как развивается цивилизация. Я сейчас отчитываю, нахуй. Да. Завали ебало, Что? Я не понимаю, что там насчет какой-то там Не эволюции. розумієш, Я як по розмовляють телевизору не білоруси, а чого ти перся у Білорусь, коли ти мови не ведаєш, тупак? работаю. Навіщо ти Просто перся у мене в є Україну нужда. з іншою мовою? Я розумію тебе, тому я обирала росіянця. А ти мене, Бовділа, не розумієш, тому що у тебе в Гоголі мозоку навіть не хапіло для того, щоб вивчити мову Україну, у яку ти прешся. Що ти тут тоді забив? Москаль. Я буду за левой дрочиной. А, ти, Старость. я зрозуміла. А я на мене злили. От паразит. Для його це звичайна історія. Я тут навіть інтелекту, ну, я кажу, я за рахунок їх, у меня такая самоотзнака просто до небес. Просто до небес. Потому что я ведаю, что я на фоне их вельми разумная. Вельми. Не, конечно, не равняю их с собой з ими, але, ну, это ж насолода просто глядеть на гэтых тупаков. Просто. Тут я думаю, у меня ком ходить постоянно до россиянцев пилить. А вот я научил справа. Здравствуйте. Вітаю. Ви так само зайшли у Білорусь, не ведаючи білоруську мову? Чего? О, типічний росіянець. Не слышу вас. Я кажу, ви так само зайшли у Білорусь, не ведаючи білоруську мову? Я сам зашел в Беларусь, прикинь. Как вы угадали? Я кажу, диссонансу у голові нема. Я захожу, я вас розумію, а ви мені ні. У вас, ну, там ніяк, полушария, яны один на одно не заповзають, ні? Да Нічого я не не тисне знаю. там на коробку? Ні, голова не болить? Нет, я нажал, я в Россию нажал, там ругает, блин, эти... А ви де живете? Привет. А ви Я де в России живете? живу. Ну, усі росіянці, яны однолькові. Да? Яны постійно лаються, матюкаються, бухають, яны голые. Ось коли я бачу Да, таку картину, да, 100% росіянець. Вот 100%, розумієте? 100%. Я сподіваюся, ви не у Криму. Эти дети достали. А то зараз я, мабуть, спитала, ви у Криму, насправді, а я тут кажу про росіянців. Крим – це Україна, нагадую, хто не пам'ятає. Я хочу поменять, сейчас не знаю как. Посмотрим. Ну, змініть, я пойду далі. Я тоді касанула, і я зараз, мені треба у їх питати, де я не територіальна, тому що, ну, я ж можу помилитися. Добре, що мені сказали. Я ж, бачите, зараз пішла, думаю, мені ж мені у росіянців треба було, а то я зараз так, можу другий раз нарватися на подобну ситуацію, а я не хочу. Тому що я нагадую, Крим – це Україна. А що ви ховаєтеся? Любаша, поднеси сюда его. Убраться. Капець. Красиво? Ні. Бинес. Нет? Росіянець, ён апріорі пригожим бути не може. О, ты что, дюжи, блядь, зовсім. Украина?
Тому що ви мені здається, спочатку на родину просто моральне отреб'я таке ведете. Послухай, спочатку Ні, народу у вас крива білоруська мова не пригожа. Навіть не спробуйте розмовляти зі мною Да. моєю родною мовою. Нават калі ён і беларус. Яго твар не абезабражаны інтэлектам. І дзе ён знаходзіцца? Правильно. На России. А калі Беларусь на России, то он хто? Правильно. Амаль коллаборант. Чаму амаль? Потому что, мабуть, яго захапілі ў палон. І ён не можа выбрацца. А я тут прыйду і яго ратаваць буду. Ёсць только одно выпраўдаўленне. Калі гэта не захоплена, калі не ў палоне, і сядзіш добровольно на России. Привет. Вітаю. Вещаешь? Проявите, коли ласка, отзнаки интеллекта. Украина? Что? Проявите, коли ласка, отзнаки интеллекту. Вы поясните по-русски мне, можно? какого беса вы претеся ў Беларусь, не ведаючи беларускую мову? Я вас разумею, потому что я вашу мову ведаю. И я иду на Россию, ведаючи российскую мову. А вы претеся ў Беларусь, не ведаючи ни беларускую мову. Идите в Украину, не ведаючи украинскую мову. Идите у Америку, не ведаючи ангельскую мову. Навошта вы расписываетесь публично на увесь свет, что вы настолько неразумные люди? Вось у мяне у гэтым пытанні... Я знаю английский и немецкий. Вы зайшли зараз у якую краіну? У Беларусь, нагадваю. А беларускую вы ни холера не зачем мне ведаете. знать? Вось и все. А нахрена мне знать... Зачем мне знать белорусский язык? Дык на халеру перцеся ў Беларусь і глядзець, хто тут жыве і як вы будете з беларусамі ўвогуле размаўляць. Я вообще... Я Ну проявите не адзнакі заходил к вам. інтэлекту. Дайте поглядеть, мабуть, я знайду разумного Что россиянина. происходит, женщина? Перестаньте со мной говорить на неизвестном мне языке. Чаго ты пёрся тады ў Беларусь, калі ты не ведаеш гэтую мову? Это ты перся, я не перся. Я у себя в России тусовался. У тебе Чё зараз зачем абраная мне- якая краіна? Беларусь. Ты ведаеш, што ты ідзеш у Беларусь, у іншую дзяржаву з іншай мовай. Чаго ты абіраў яе? Инши, не надо мне Вымыкайся со і мной так валяй разговаривать. отсюда. Я ще раз побачу, буду гулькаться з твоїми бубенцами ногами. Ви пробачте. Я, мабуть, зараз некоректно була. Трохи тише трошки треба, а то я так розпалююсь. Такі очі, такі вау. На німецькому. А мені, я їм питання не задаю. А, ведаєте, я зараз, поки буду шукати, розповіду. Їх вивучав Полтава. Їх вивучав документами Андрей Луганський. Їх, ось українці, яны спрабавалі цягнуць гэтую адупленасць хоць неяк, трохи адукаваць. Але ж, разумееце, амёбу чытаць навучыць немагчыма. Таму я з імі, я не адпавядаю на іх пытанні. Ну, так, час ад часу. Нема сэнсу, просто. Нема сэнсу. Як мне Алена правильно яна сказала, снасі одномоментно. Вось я сношу их одномоментно. З імі нельга размаўляць. Нельга. Я б з задаволеннем зараз адчыніла штору, і вы паглядзелі, што там адбываецца. Там, ну, увогуле адсутнічае. Я ж і ў Беларусь захожу, і в Украіну. Так, ёсць свае такія, ну, некаторыя, але іх небагата. То бок, ну, можна знайсці цікавого чалавека. Тут. Добра, калі ён проста са стаканам сядзіць.
You're beautiful. You're beautiful. Я думала, у вас только мужики Don't неразумные. Да. Угу. Не страшно. У нас есть швейная фабрика у Беларуси, Мілавіца называется. Яна ранее бюстгальтери для жанчын шила. І ось яна зараз такі ж самі маски почала шити. Ви випадково не у Мілавіці купляли їх, ні? Жаль. Луганський це взагалі нерви, як стали виконати. Це просто не буде. Я б хотів такі нерви, терпіння. Наташа. О, ні, це не Наташа. Це, пробачте, на П. Повний, тому що там навіть зачепитися нема за що. Ну, на мой погляд, пробачте. Андрей Луганський, так, мені вельми, як і останнім, ён дійсно, гэта чоловік, який ставиться до своєї справи вельми якісно і відповідально. Мені не зрозуміло, ось, ён робить все правильно. Я його чую, я його розумію, я з ним погоджаюсь. І амаль ва всіх питаннях я з ним знаходжу так, дійсно, ось так відбувається. Ён любить документи, ён абапірається на факти. Але ж, розумієте, у його аудиторія збольшого, це ось, амеби, яких треба вчити читати. Ну і все. Там клініка. Там клініка. І у гэтым сенсі ён витрачає стільки сил. Гэта ж треба пошукати документи. А документы могут быть и не на 2, и навіть не на 10 сторонок. Это здається, там, отчини некий там артикул з ОБСЄ. А ён може бути на 90, на 100 сторонок, а тебе треба зачепить крохотенечко, некалькі слов з контексту, каб просто був факт на руках. Ён такую працу колосальную робить. І ось гэтага фідбеку амаль няма. Адзінае, што мяне супакойвае, што, мабыць, такія беларусы, як я, яго глядзяць, і ён нас папярэдзіў, што не спрабуйце, бесполезна. Нема сэнсу быць настаўнікам неразумным. Нема сэнсу просто. Разумееце, ёсць захворванні, яны, фізіялогія. А гэтыя ж яны ж самі. Паглядзіце. Просто я сижу, клікаю і, я не бачу людзей. Мабыць, час такі. Так у дзень трэба выходзіць, каб пабачыць. Не ведаю. Давайте яшчэ 2 хвілінкі, я гэтага падпаліла трошки. О, мои хлопцы ще сидять. Так, а ну хутка спать. Я только что одну дупу подпалила, кажу. Хутка спать. Идем отпочивать, хлопцы. Добре? Пойдем дальше. Идем далей. Пойдем Всем дальше. доброй ночи. Добро. Свои. Свои. Что мне там написали? Чекайте новини. Ласочка. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. ЧАЕС. Горить. Ой-ой-ой-ой-ой. Да, Чорнобиль жесть, что отбывается. Сябры, поглядите. Там жах. Давайте еще 5 хвилиночек и пойдем. Что, напишите мне, коли ласка, что вам поставить. Потому что, я веду, что я вам поставлю. Я вам Аню Шаркунову поставлю, але іншую песню. Мені завтра з монетизації знімуть її, тому я її приберу, тому що... Здорово. Смачно?
Ну що, я на носі ковирався просто. Але трохи поділюся секретом тим мамам, які, мабуть, мене почують. Коли у вас у дитинка є проблема, я своїх малышастиків одной фрази просто. У мене ніколи не лазили по носу. І у їх звучки такої зараз нема навіть. Тобто, ну, можна почистити там, коли він чухається, або інше нечто. Ну, так. Как бы есть и такой фу, не. Одна фраза. Я зараз тобі дам банку, позбираєш, і все. І ось далі розповідати, що він буде робити з нею, я навіть, ну, мені не треба було. Я не одразу такий, мама, що ти таке кажеш? Все. Ну, іди все, мені 5 хвилин залишилось. Навіть не 5, а 3. Давайте такого смачного нікого такого. Армения. Армения, окей. Армения, окей. Ой, привет. Що ж ви збігаєте від мене? Вітаю. Ну що? Цікаво, апошнього Хелен. Я шукаю, хлопці. І дівчинки, коли є у чаті, я шукаю. Зараз останнього. Португалія. Не, Португалія не покуль. Не готова я. До Португалії. Тут же ж одне і те ж шедевр, мені здається. Ну просто час уже такой, видите. Поздний час. Ще один пише. Не пишіть мені. Немає сенсу. Слухайте, давайте стяг приберу трошки. То мені здається, я не побачить. Мені здається, я не його бачать і шугаються. Да. Здравствуйте. Вітаю. Как у вас дела? Конференція, турмає солодке. Все добре. А ви не ведаєте свою мову? Чего? Задержка. Кажу, ви родну мову не ведаєте? А, фактор деградації спрацював, я зрозуміла. Еще раз. Ви ведаєте, що таке, ну, это, як її, блін, еволюція, пробачте. Наступну стадію, а після АМЕ ви ведаєте? Ну так, а чого ви перлися у Білорусь, коли ви не ведаєте білоруську мову? Навіщо ви обирали мою країну? Я тут шукаю розумних росіянців, які розмовляють білоруською мовою, тому що вони обрали білоруську столицю мою країну обирали. По-русски не знаешь? Я-то ведаю, а ти чому білоруський не ведаєш і прешся в мою країну? Зовсім одуплене. Наступного разу візьми словник у руки і почитай, знайомі літери побачиш. Ти ж кажуть славянин, бляха. Холера, кажеш брат мій, і ні холера мене не розумієш. Який же ж ти мені брат? Успокойтесь, курите. Я не палю. Не палю. Не палю. Але дупи палю добре. Ну так чого ми перлися у Білорусь, коли не ведаємо ані водної мови, настільки одупленне? Що ви тут шукаєте? Что вы тут забыли? Давайте. И хохолка. Давайте мы Ну, этот на русском будем, а вы нам... інтелекту хоч трошки. Ось запалі в очами, ось, щоб я побачила, що у тебе розум увогулі є. Ти зараз на весь Давайте світ ще раз. розписуєшся у своїй безграмотності, абсолютно. Безграмотный? Ну, звичайно. А что ты, разумный, до разумных себе хочешь отнести?
Ну нет, не совсем бачу. разумные. Констатація факту приветствується, добре. Мені подобається, що ви Ну да. підтверджуєте своє. Просто вы быстро разговариваете и не совсем понимаю. Я розмовляю родною мовою. голос. Коли ви обирали мою країну, ви ведали, що тут живуть білоруси, які розмовляють білоруською мовою і повинні були її розуміти. Не бачу дисонансу. Нет, ну, Абсолютно. просто мы когда выбирали страну, здесь везде, ну, в большинстве стран просто русские сидят, русскоязычные, поэтому мы в Америку зашли, в США. Мы были в США, там половина русские Это ваши просто, приватные проблемы, везде я не русские. веду, чому вас туди пустили. Украина, фу! Это Беларусь. Беларусь, фу. Все зрозуміло? І ще треба аргументи додавати? Все, на що розуму хапіло, це два пальця опустити униз і показати на своє хазяйство. І сказати фу. Ось і все. Молодці, ви на Русі. Молодці росіянці. Ви завсюди ведаєте, що треба робити. Вот так досконало себе принижать можете только вы. Давайте еще кого-нибудь подпалим. Все, я ненадолго. Все, давайте. Либо давайте я уже вмикаю мелодию добрую. Мы побачили неразумных россиянцев, пошли они. Куди? У рай, правильно. Нехай відпочивають. Зараз зроблю вам сюрприз. Манкурт, фу, згодна. Вы вельмі добра ведаеце гэтую песню, але яна яе выканала просто шыкоўна. Не, ну я ж павінна з вами папрашчацца. Сёння амаль не выкарыстоўвала украінскую мову. Хацелось бы. Я шчыра дзякую сябрам. Я ведаю, што да мяне далучыліся. Я забыла сёння распавесці ў пачатку стрыму. Щиро дякую, сябры з банды Дідусіка. Ви просто такі атакували вчора мою підписку, і я щиро вам дякую за те, що ви долучилися, що ви обороняєте зараз мене так само, то бок я ведаю, що з боку Віктора прийшла така вельми добра команда, більш за 20 чоловік. Я коли побачила, колькі на мене підписалася за попередні стрими, то ну, я була просто у шокі, тому сябри, хто побачить Віктора Дідусіка, йому від мене респект. Я там невеличкий йому презент передавала, але я не ведаю, ці його вже поспіли віддати, тому не буду ну, так насаджуватися і питати його, ці ёсць, вже атрымаў ён від мене привіт, або не, але я ведаю, що йому обов'язково або вже передали, або передадуть. Поки не ведаю, не питала у його, тому що ми так, ну, огульно, звичайно, не розмовляємо. Що ми любимо казати? Любіть Україну, славіть Україну, будьте українцями. Любіть Білорусь, живіть Білорусю, нехай вона співає мелодію в серці. Ви бачите білорусько-українського походження, а ще мені кажуть, що я білоруська галичаночка. Тому слава Україні і живі Білорусь. До наступного разу. До зустрічі. Рубиновые части солнца зари рубят злые страсти, сжигают внутри. Прыгай выше неба, брат и сестра. Золотые искры, брызги костра. Радуйся молоту крепко.